Вітаю. Проверка. Подається все на місце. Так. Вітаю, Тенчик, вітаю, Вячеславич. Зараз перепроверка, допроверка гука. Обов'язкова, бо ніяк без этого. Ёсть. На твічі ми так само ёсть. Тин. Зараз яшчэ мои кнопочки загрузятся и будем пачынаць. Калі вы тут думали, что мы будем проходить далей Divinity Original Sin 2, то мы уже скончили Divinity Original Sin 2 и увогуле скончили вялікія гульні. Ну, ту вялікую гульню, якую мы проходили, Divinity Original Sin 2. І пакуль да наступнай не перайшлі. Зараз мы гуляем по галасаванню, і гэты тыдзень, акрамя пятніцы, мы будем гуляць па рулетцы, і на наступным тыдні мы будем гуляць полностью топ-1. Вось. Таму пераможца на сёння атрымліваецца ужо, ну, типу, тое, што мы круцілі ў пятніцу 3 дні назад. Вось, яна у нас пераможцай была Fear and Hunger. І калі вы не ведалі, вы можете пабачыць ужо адразу тых, хто на твічы, тых, хто на запісу не зразумеюць, пра што я адразу. Гэтай катэгорыі увогуле няма на твічы. Я увогуле гугліў, ці можна яе стрыміць, таму што там былі пытанні да гэтага. Дык вось, што вызначылася, стрыміць яе можна, але ў яе ёсць абмежаванне, тыпу, дарослы контент. Вось, і крацей, яна мае турбуючыя сцэны, і там ёсць, ну, тыпу на мяжы, яна прям вельмі на мяжы, каб вы разумелі, з правіламі твіча ў шэрай зоне. Вось, крацей, рэкамендацыі ад інтэрнэта не затрымлівацца на сцэнах, ну, жорсткіх сцэнах надоўга, і проста, тыпу, ну, можна нармальна гуляць без цэнзурнага моду, ёсць мод цэнзуры на гэтую гульню. Вось, карацей, можна без проста затрымлівання на сцэнах і без смакавання іх, і тады нармальна, тыпу, окей будзе. Ось, наконт цікавай гульні на панядзелак. Вітаю, Арыгана, вітаю. Дык вось, карацей, яна такая, тыпу, гэта па сутнасці, гэта хоррор. Гэта хоррор JRPG, вы не чакалі такой. Дарэчы, проста вось гэты чел, які руку сабе рэжа, то ён па сутнасці гэта ўжо адразу, магчыма, прэвьюшку дэманетызуюць відос з такой прэвьюшкай. То бок, ну, на ютубе адразу, тыпу, могуць дэманетызацыю такое атрымаць. Проста імгненна. Вось. Можна стрыміць ноччу пад коўдрай у адзіноце, ну, такая. Вось. На пачатку нічога такога. І гэта пытанне табе, можа быць, нічога такога, а вось YouTube і Twitch больш чулівыя да такога. Таму Games Plus Demos так, няма такой катэгорыі. Няма катэгорыі Fear and Hunger. Ёсць на другую частку, але і другую частку катэгорыю выдалялі некалькі разоў, як я вызначыў. Вось. Добранька. Я пра гульню ведаю амаль нічога. Я ведаю толькі тое, што гэта JRPG, і мяне гэта вельмі здзівіла ўвогуле канцэпт. Я спадзяюся, нейкія праблемы мне з гэтай гульні не будзе. Асаблівасці можа быць у тым, што вось яна будзе такой квадратнай, таму што яна і для мяне таксама квадратная. Яна папросту не мае, тыпу, шырокага пашырэння. Ну, чамусьці адчуваецца, што напісана такая прям інді гульня. Ось. Добренька, давайте пачынаць. Нам спачатку даюць 4 класы: наёмнік, рыцарь, цёмны святар і аутлендер. Па сутнасці, гэта самае, падарожнік. Вось, ну, тут як барбар хутчэй за ўсё. Хаця ён выжываючы хлопча. Вось, і я не ўпэўнены, каго ўзяць. Вось, мне хацелася альбо проста учора ўвечары я такі, цёмны святар, ачмурэнная ідэя. Ось, але я ўжо не ўпэўнены, што настолькі добра. Барда няма? Не, барда няма. Па сутнасці, у іх апісаннях я прям не ведаю. Наёмнік. Гэта наёмнік, злодзей, забойца, ну, асасін.
Чтобы не прынесла толькі грошы на стол. Наёмнік вядомы за свае брудныя тактыкі ў бойцы і нечаканыя шляхі атрымаць перавагу ў бойцы. Так, рыцар. Рыцар чысты і ну мне падаецца, дарэчы, рыцар гэта самы той клас, які можа лепей не браць у гэтай гульні, таму што тыпу я не ведаю якія механікі тут ёсць, але такое адчуванне, што рыцару у першую чаргу зламаецца псіхіка проста адразу. Які яшчэ РПГ ў спісе, каб разумець, што сёння на руляцыю выпадзе. Трэба глядзець, я так не падкажу. Так, рыцар чысты сэрцам і гэта самае у шчырых, ну як это, па правілах ну і змагаецца як это, па правілах ваяра, ну па-рыцарскі карацей. Трэніраваўся да бойкі самага дзяцінства, гэта яна ўвогуле трэніравалася да бойкі самага дзяцінства. Рыцарь лепей за ўсё змагаецца ў бліжняй бойцы і з любой зброяй. Так. Цёмны сатэр. Не мае такіх цяжароў рэчаў, такіх не нясе цяжар такіх рэчаў, як мараль альбо этыка, дае чорнаму святару перавагу ў крывавай магіі. Аднак адданасць сябе да магіі пакінула яго цела слабым. І вось Outlander. Загартаваны у холодных ветрах поўначы. Outlander гэта само уяўленне выжывання. Ён ведае ўсе хітрыкі, каб заставацца жывым нават у самых немагчымых сітуацыях. Вітаю, магічык, вітаночки. І мяне пытанне, ты так і не дабраўся да яе, так? Потому что я так, ну, типу, я не запускаў. Я не бачыў твоіх стрымоў па ёй. Хаця я мог лёгка іх прапусціць, потому что я, ну, рэдка зараз увечары гляджу што-небудзь. Я ў пятніцу выпіла віна і зноўку перастварыла паці ў дурнях, абазвала паці тэнчыкам. Еці, не паці, еці. Не дабраўся, але дакладна будзе. Добра, давайте мне на выбар, шчыра, я гляджу на Outlandera альбо чорнага святара. Ось, может быть, Outlandera давайте. Так, Outlander, о, божухна. Блин, гук? Гук, калі з'яўляецца менюшка гэтага самага набора, яна 100%. Это, блин, 100%. Можна? Ось. Это 100% гуки Silent Hill 3. Прям 100%. Так. Да, я не так працую. Так. Там Y. А мне хопить? Мне хопить. А там трошки на от одну хапіла. Надо больше. Вітаю, пробай. Сцены великой жорсткасці, расчленёнкі сексуальнага карацей і выкарыстання наркотыкаў карацей. Я кажу, не просто так катэгорыі там няма. Ось. Не затрымліваюцца правіла, не затрымліваемся на розных сценах непрыемных. Потому что няма такой катэгорыі. Блин, боже, якая наголосная. Так, зараз я сабе хаця бы цяжэй зраблю. Ці ўпэўнены я, што жадаю атаясамліваць сябе з гэтым персонажам? Я не ўпэўнены, што я жадаю з кім-небудзь тут сябе атаясамліваць, бо мне каб ну тыпу жэсць нейкая будзе. Карацей, дарэчы, за суботні стрым, дзякую. Што? У сэнсе? В сэнсе, што за суботні стрым? Так, мне патрэбна тлумачэнне.
Вось. Карацей, не, гэтай гульні попросту няма на Твічы, яе прыбіралі, дадавалі, але яна ў шэрай зоне, і там, карацей, ну, можна атрымаць сабе люлей. Адысея добры фільм, так. Ну, спадабалася, так? Таму што, ну, мне спадабалася, мне прям кайфово было на Адысеі. Ну, і мне і павучок спадабаўся новы, але яны настолькі розныя, зусім па-рознаму, з розных рэчаў спадабаліся. Вось, магічны касплею копа суперзорку з вашым модам. Окей. Далёка забраўся, бо, ну, там бывае такое, ты можаш падысці да персонажа, усе персонажы цудоўна, а потым раптоўна прям персонаж сустракаецца, які абсалютна мы яшчэ не краналі, і персонажа мы робім ад пачатку да канца, там, ну, прям, ну, тыпу, гатовы персонаж, а некаторыя шыішка паўтарагадовай даўніны, і там слабавата з беларускай, хоць ты яшчэ дадаткова просто прайдзіся, каб просто палепшыць якасць, таму што ўжо шыішкі значна мацней сталі за 1,5 гады. Спадабаліся Цыклоп, Церсей і Сцыла. Мне спадабалася там шмат за чаго каму што, канешне, але мне спадабалася такая нейкая тактыльнасць гэтага фільма, у тым сэнсе, што яна не толькі не толькі пра як бы міф, так, а не пра міф, і нават у асноўным не пра міф, нягледзячы на тое, што гэтыя сцэны зроблены чаму ранейшая проста. Вы ведалі, дарэчы, цікавы вам факт, там ёсць сцэна з срэбранымі гігантамі, так? Дык вось, гэтая сцэна з срэбранымі гігантамі зроблена амаль без CGI. Самі гіганты не павялічаныя, гэта людзі. Гэта людзі, проста нізкія і высокія людзі, проста дублёры ў кадрах. Вось, такая вось цікавая штука. Не ждаю, вы адчуваеце, як Кралев не хоча пачынаць гульню. Я баюся, каб мяне на Твічы забаніць, вось у чым, што мяне клапоціць. Але я паставіў тэгі, і, падаецца, павінна быць усё нармальна. Ну, папярэджванні ў людзей будуць, калі яны не здаць такое бачыць. Гэта складанасць? Так, Fear and Hunger. Больш просты рэжым. То бок Fear and Hunger, гэта называецца рэжым самы просты, які ёсць у гульні. Павучок добры. Тыпу, прям кайфовы. Я думаю, што ён можа... Ну, я не магу сказаць, што ён прям самы круты з 4, але ён вельмі такі, таксама незвычайна выглядае. То бок, ну, ён кайфовы. Вось. Я таксама раю. Таксама раю, што гэта фільм, на які варта схадзіць, але ён не настолькі... Ну, я не разумею яго поспеху, таму што ён проста, ну, гэта ўсё роўна Чалавек-павук. Гэта тое, што вы можете пабачыць Чалавека-павука, у межах супергероікі, нікуды ён нейкага прарыву не робіць, нічога такога, і не прадстаўляецца, не дае нейкай там тыпу надзвычайнасці. Вось, але проста прям файненька. Я бачыла інтэрв'ю дзяўчыны, якая дублявала Адысею ў гэтай сцэне, 138 сантыметраў росту. Так, там рэальна проста нізкія людзі супраць высокіх людзей. Там няма гэтага самага CGI. Што, ну, такая вось сцэна, яна такая прям, ну, выглядае кайфова. Мне падабаецца падыход Нолана да здымак, прям кайфовенька. Холланда хваляць. Я скажу, ну, тыпу, гэта ўсё роўна павучок. Але ён такі крыху сумны. Ён пра сум і адзіноту. Тыпу, гэты павучок, ён пра сум і адзіноту. І наколькі нам патрэбны іншыя людзі. Але я шчыра пераймаўся за персонажам, то бок ён усё яшчэ попкорнавы фільм на адзін раз, але трохі глыбей. Не супер глыбока, але глыбей, чым звычайна. Ну, тыпу, раю. У Адысею смачны хорарчык, паўку хутчэй за ўсё няма, я чалавек просты. Там ёсць, дарэчы, ну, там ёсць моманты забойства людзей, магільшчык. Ну, тыпу, хаця там не хорар у такім сэнсе, там хутчэй сацыяльны хорар. Тыпу, непаразуменне галоўнага ворага. Тыпу, ну, вось такое. Ну, таму што я хадзіў, абсолютно у меня спойлераў ніякіх не было, я прыйшоў, я такі, што? Вось гэта цікава. Ну, тыпу, там... цікавы падыход да асноўнага канфлікту. Ну, хто з'яўляецца асноўным, як бы. З кім адбываецца, скажем так, галоўны канфлікт. Вось, цікава. Карацей, ну, я раю.
Мо за тое, што не пайшлі па дурному шляху сабраць пачак супергерояў супраць звышпагрозы, а добразычлівы сусед і даволі лакальныя пагрозы. Насамрэч, ну, Чалавек-паук заўсёды збольшага пра гэта. Ну, амаль у любым выпадку у вас не будзе там, ну, у любым фільме. Але так, яна лакальная. Яна нават лакальная ў сэнсе пагроза даволі сур'ёзная, просто што гаворка пра Пітера, ну тыпу пра праблему Пітера і яго адзіноцтва. Нагадваю, спойлеры да папярэдняй часткі Чалавека-паўка, аб ім усе забылі. Ну тыпу просто ўсе абсалютна не ведаюць Пітера Паркера і не ведаюць, кім з'яўляецца Чалавек-паўк. То бок Пітер Паркер перастаў існаваць як тыпу чалавек. Вось, і ён не адолеў усталяваць сувязі з іншымі людзьмі, і ў выніку вось такая вось як бы пра адзіноцтва, карацей, фільм пра адзіноцтва. Казалі, што быў такі план, той жа Холмс быццам бы ўпёрся. Ну я не ведаю, тут чуткі я не гляджу, я просто пайшоў на Чалавека-паўка, таму што мне падабаецца Чалавек-паўк, а мне гэта самае. Ну, мне прыемна схадзіць на фільм, у якім просто ўсё добрае перамагае ўсё злое. Вось, абіраю складанасць. Так. Ну, гэта меню складанае, гэта складана. Тут добра, давайте Fear and Hunger будзе. Так, прайграць інтра, давайте. Так. Я спадзяюся, яна не будзе зараз скіпаць гульня. Так, вы нарадзіліся з душою пакут. Ваша судьба гэта пакутваць на кожным кроке, які вы робіце ў сваім жыцці. Напрыканцы, гэта робіць вас мацней фізічна і загартоўвае вашае жалеза з ворагамі. Так. Загартоўвае ваша жалезную волю, пардон, Iron. Так, загартоўвае вашу жалезную волю, якая гатовая супрацьстаяць самім волі саміх багоў. У вас было неблагое дзяцінства ў горадзе Олдегард. Я не умею па-нарвежску, шведску чытаць, я не ведаю, як гэта з колам зверху чытаецца. З вашымі бацькамі, і вашы бацькі заўсёды былі побач. Ваш тата навучыў вас мастацтву вайны. Першыя крокі, які вы зрабілі, вы абралі сваю зброю. Гэта лук і стрэлы і сякера і шчыт. Давайте сякеру і шчыт. Ну, таму што мы ж такі, тыпу, Outlander, так? А яшчэ знавінаў Тьютера Джеф Кілі звадзіў Кадзіму ў кіно і пазнаёміў з матуляй. Сур'ёзна. Найвышэйшую трэба. Там сказана для пачынаючых. Ось, мы атрымалі сякеру і драўляны шчыт. Так, зімы сталі халадней і леты карацей, што прывяло да вялікага голаду на поўначы. Лепшыя людзі Олдегарда адправіліся ў мора на невядомы захад у адчайнай спробе знайсці ежу і багацце, каб накарміць сваіх людзей. Вы выраслі і таксама селі на карабель. Пасля месяцаў падарожжа мора ўсё не скончывалася, і каманда змагалася. Адысея пачалася. Вы хацелі пра гэта самае? Там такі несумленны рандом, што і на ізі-модзе будзе рэлеф гарэць дупай. Ну, паглядзім. Ось, я маральна падрыхтаваны да таго, што будзе ўсё дрэнна. Як бы гульня пад гэта рыхтуем. Так, у канца мору не было, і каманда змагалася. Камандзе было складана. Пакутвала. Тут слово пакута, я так разумею, будзе прям актуальна. Некаторыя просто паляглі слабымі на дне лодкі, а некаторыя гатовы былі стракаць цёмнае халоднае мора. Калі слабыя сустрэлі свой лёс, рэшта пайшла ў самы жорсткі грэх. Так, можна паглынуць сваіх таварышаў, па сутнасці канібалізм, і не здавацца. Не здаемся. Нарэшце вы згубілі свой розум да голаду.
Калі астатнія паедалі падшых, вы плакалі ўначы на палубе, як гэта самы, як воўк. Ну, плакалі, у сэнсе, крычалі на палубе, як воўк. Вы навучыліся крыважэрства. Ну, тыпу, bloodlust. Окей. Цудоўненька, цудоўна. Команда пакутавала пакутлівыя пакуты. Мне падаецца, мы пакуты і пакутыны павінна гульня была называцца. Быццам бы падарожжа не было дастаткова змрочным, калі вы нарэшце знайшлі землі. Так. Калі вы нарэшце знайшлі зямлю, гэта не вы сустрэлі тое, што ніводны цывілізаваны сусвет мог бы уявіць сабе. Ад самых далёкіх краёў сусвета вы знайшлі цёмны кантынент Вінланда. Кантынент ніколі не быў крануты цывілізаваным чалавецтвам. Зямля была заплямлена старажытнымі істотамі і багамі, аб якіх вы ніколі не чулі. Рэчы, якія вы бачылі там, пакінулі на вас адзнаку, якую вы ніколі не зможаце потым змыць. Некаторыя з вашых таварышчаў згубілі свае розумы, калі іншыя спрабавалі абрабаваць хоць што-небудзь карыснае перад тым, як пакінуць гэта жудаснае месца. Узяць сувеніры з Вінланда, нічога не кранаць і збегчы на карабель. А давайте просто, таму што цікава. Добра, Хэдс. Это Хэдс? Мы атрымалі камень душы. Ну, по тыпу магніціка. Я зараз монетку падкінуў, абраўшы бок. На жаль, рэліквіі, якія прынеслі вы з падарожжа, заплямлілі вас, і вы атрымалі панафобію, жах усяго. Чмурэн, панафобія. Я думаў, ты баішся панаў. Я не ведаю, там шляхетны жах. Так, старажытны артефакт быў прывезены з цёмнага кантыненту. Вы ведаеце, што гэта была памылка, але выбар вам не належаў. Вы ведалі, што штосьці дрэннае адбудзецца раней ці пазней. Дрэнныя прадзнаванні хутка праявіліся бы таму што хутка пасля вашага вяртання на адно з вашых шматлікіх паляванняў вы вярнуліся ў сваю вёску толькі каб пабачыць, што вашыя самыя жорсткія жахі утварыліся ў жыцці. Армія наёмнікаў зарэйдзіла, абрабавала вашу вёску. Вы бачылі, як ваша вёска гарыць, ваша сям'я забіта і артефакт скрадзены. Тыя, хто выжылі рэйд, апісвалі як апісалі армію і іх капітана. Гэта быў знакаміты капітан з знакамітай арміі наёмнікаў, рыцарі паўночнага сонца. Вы адразу жа падрыхтавалі свае рэчы і пайшлі за ім. Пан стрымер, як у гульня. І адказ жах. Так, гэты чалавек сустрэне жалезную волю, загартаваную адначасова ў халоднай поўначы і на цёмным кантыненце Вінланда. Так, падрыхтаваць рыштунак, падрыхтаваць ежу, падрыхтаваць лечачыя прадметы, проста пабегчы за ім. Давайте... Ну, мы там, типу, здольны паляўнічыя, таму мне пытаецца рыштунак. Вы атрымліваеце 3 жалезныя стралы і пастку на мядзведзя. Ачмурэнна. Не тое, што я чакаў. Трэба было браць ежу. Вы даведаліся, што чалавек пасля гэтага... Што гэтага чалавека забралі ў падзямеллі каралеўства Рондона.
у знакаміты у падзямелі Fear and Hunger, яно якраз такі жах і голад, яно якраз такі прям назва падзямелля ў гэтых. Окей. Мы адпраўляемся ў падзямелле жах і голад за гэтым чалам. Захаваць персонажа. Ау, не халера голосно. Перед вами знаходится подземелье Fear and Hunger. Мертвый конь тут лежит. Побить его. Доследовать. Оглядевши стадию раскладания кости лая на фоне. Конь уже мертв прикладно тыдзень. Окей. Позитивно. Старая може, карета. Выглядає, що вона була легко екіпіявана. Побить дохлого коня? Ну, типу, бідер? Або жукна. Гэта самае. Бідер, гэта можа быць, типу, ну, гэта можна по-рознаму перакладаць. У гэтым выпадку хутчэй за ўсё просто побіць. Так. У мяне ніякай зброі няма. Не, пачакайце-ка, у мяне павінна быць зброя. Альбо яна не экіпавана, просто не бачу на прадмеце. О боже, но я прямо обираю, у якую частку тела им бить. Давайте у голову левой. Окей. Я нас кусаю. И полову здоровья. Бам-бам, и мне капсда зараз будет, так? Здольности. Bloodlust. Что? Агрессии транс. Так. Ага, попробовать поразмаўлять. Ну, короче, мне падаецца... Блин, не лухта, мне падаецца, я уже помер. И я мимо трапил. Цудоўна пачатак, мяне собаки загрызли. Лол. Усё, так, мяне шотнули. Окей. Гульня такая... Ты думаў, будзе просто? Ты думал, тут это самое, тут поподорожничаешь, меня собаки першие забили. Так, не затрымліваемся. Але мне падаецца, я не апрануты. У меня реально экіпіроўкі няма. А не, экіпіравана. Што гэта? Ага, это коллекция. Здольности. Стрим скончился. Так, мы прошли гульню. Так. Во, гласность. Я могу тады вам цішэй зрабіць, а сабе поднять. Ну, наоборот, вам поднять назад, потому что я затишал на стриме, але мне в уши бье. Так. И я могу, в принципе... Ну, вот так. Тест. Ну, нормально, в принципе. 10 в этом диапазоне можно. Я думаю, нормально. Просто 10% скинуть, скорее, что тут можно будет контролировать это. Кто-нибудь я еще пропустил? Ось тут. Походни есть. Книги, окей. Ежик крыху. Як варвара апранута, ну. О, высохлые грибы. Так, давайте без собаков. Уровень перший лестница. Спускайтесь у темру. Вы відчуваєте, як ваше розум, ви губляєте розум з кожним моментом. Незвичайний голод починає витягувати вашу енергію. Угу. Темный пах расчлененки заполняє повітря. Давайте зараз, ну, типу, я розумію, що гэта тільки я навчуся, тому запалю. Ви запалюєте. Оп. А гэта грибы нельга взять з собою, так? Окей, подвал. Гэта подпол напоўнены мухамі, якія ядуць целы.
Рослинки. Камяни. Гнилая бочка. Апошукна. Так, там пачварененькие. Вітаю, ціртки. Доброї раніці. Доброї раніці. Тело на руне. Тело на землі виглядає так, що гэта было ахвяра нейкім старажытным богам. Старажытны рытуальны круг, які выцесаны тут выцесаны і намаляваны тут. Выглядае так, што гэта сімвол больш старога, больш таямнічага бога. Ось там яшчэ пачварка. Ой. Мяне падлога засасала. Адваротны бок падавала. Толькі кроплі вады чуйна. О, божухна. Реально хоррор. Тут нават скрымакі ёсць. 2 томата знайшлі. Плесневелый хлеб. А может, мне пытается... Я вар'ятею таким чином? Альбо што гэта адбываецца? Трэба выбірацца адсюль. Мне просто падаецца, што калі ён зараз з'явіцца, гэта ўжо будзе апошні раз. Так. Вы вяртаецеся ў рэальны сусвет. Окей. Окей. Гнилое мясо. Гнилое мясо. Давайте паспрабуем гэтай пачвары пазмагацца. Так, выглядзіце, які прыгажун. Давайте адразу здольнасці. Так, вось. Статус агрэсіі транса. Давайте паспрабуем. Так. Inject. Что? Не падабаецца, як называецца такая здольнасць. Вось, і зараз я губляю кантроль над сваім персонажам, але я... Опанькі. Ну, просто б'е тады. Лист. Я нанес мне пашкоджанне, так. Давайте яшчэ один тентакль яму. Оп. Нормально, адрубілі. Голова нічога не можа мне зрабіць. Я перамог. Галоўнае памятаць, што яе магчыма прайсці. Добра. Спіны да не паварочвацца. Добра. Тут можна скарыстацца каменем душы. А давайте. Выгляд каменя душ змяніўся. Ён зяе слабым блакітным святлом. Што бы гэта не значыла. У меня прадметы гэта ёсць, так? Ён прям адзначаны сярод прадметаў, не? А я не бачу яго. Срэбраныя манеты ёсць? Малая душа. Ага. Добра. У мяне зараз ёсць малая душа ў камяні гэтым душ. Дайце-ка момант. Мне просто трэба паесць, дарэчы, персонажу. Голад там даволі высокі. Так. Ці снедаў я? Не снедаў. Так, гнилое мясо. Давайте... Ну, блин, томаты давайте. Ага, у нас голод прям высокі-высокі. Блин, трэба есці. Прям трэба есці, мы голодныя кабзда. Прям до холеры у нас, мы прям голодные, просто жесть. За такая гульня пачынаецца. Давайте томаты у всех это зайдем. Мо пакуль не поздно паснедай. У сэнсе не поздно. А что далее отбудется? Давайте плесневелый хлеб.
Пойдем. Мясо высохлое. А? Чекайте-ка. Яно прям у 0 мне снизило зараз. Ангер 2. Було 12. Зараз 2. Добре. Висохле м'ясо, то яно прям добренько. А, і яно є гнилое м'ясо. Зрозумів. Подається, може сапсовать аппетит? Не, на меня такое не уплываю. Так, это походня спалена. Добре. Карацей той чел яшчэ нормально, ну, з ім можна змагацца, але лепей боек пазбягаць у гэтай гульні, я так бачу. А, так, там яшчэ гэта чел. Лепей з імі проста не змагацца. Груда мертвых телаў у розных станах гніення. Так. Драўляны шчыт у мяне ўжо ёсць. Не гнілое ферментаванае. Угу. Свежае мясо. Яшчэ целы. Ну, карацей, пакуль просто пазбягаю боек. О! Шукаюць нейкую зброю. Оп, зноў монетачку подкинули. Ого, мне нейкі шчыт вытрапіў. Магу захоўвацца? Не, я не магу захоўвацца, просто так. Ага, што я сабе прыдумаў. Добра. Гэта рыцары, гэта шчыт, які звычайна карыстаюцца рыцары паўночнага сонца. Шчыт мае сімбаль арла і мяча. Добра. Просто лепей, чым тое, што ў мяне ёсць. Так. Так, мне не пашчасціла і не выпала ніякай зброю. Ну, не зброю. Так, там яшчэ браняная на сябе могла выпасць. Так, зачынена з іншага боку. Окей. Раслінкі. Пяро. Эль. Окей, мы готовыя. Вода. Не упэўнены пакуль, якая карысць. Так. Зразумеў, сюды можна было прайсці з іншага боку. Шкелет. І больш нічога. Добра, ідзём далей. Это трэці паверх. Пужаючая аура напаўняе коридоры. Магіла без імені тут знаходзіцца. Зямля выглядае свежай. Падаецца, яна не вельмі даўно была зроблена. Тут надгробны камень. Тут знаходзіцца юха з паўночных лясоў. І хоць ён недоўга працаваў у падзямеллі, нам яго вельмі не хапае. 1562-1590 год. Так, тут ляжыць Соня. Сэр Соня. Не Сіра, а сэр. Ну, типу... Яе вялікая моц перамагла любога мужчыну у этом самом армрэслінге. Так, мы адчуваем себе голодным. Пачынаем адчуваць себе голодным. Гнилое мясо, мне падаецца, без вариантаў, так. Давайте. Мы атручанне атрымалі. Давайте элем зап'ем гэта. Скелету холодец можно зварить. Нормальненько так. Тут ляжыць Йона. Гэтай шукаў, адчайна шукаў смерць. Яна шукала смерць. Мы спадзяёмся, што яна зараз шчасліва таго, што яна яе знайшла. 1564-1590. 3 могілкі 1590-га. Типу, 1 год померлі. Окей. Чекаем яшчэ. Свежыя могілкі. Андерс, 1590.
Хтосьці штосьці нацарапаў на камяні. Спадзяюся, што калі-небудзь я яшчэ паспрабую твае стварэнне пасля таго, калі мы калі-небудзь сустрэмся, дарагі сябра. Добра. Leyron of the Corso. Leyron's Corso. Маг, якога ніхто не пытаў, але маг, якога мы заслугоўвалі і атрымалі. Так, на гэтым крыжы няма ніякіх надпісаў, але чамусьці тут была ўжо выкапаная яма. Быццам бы яна ўжо кагосьці чакае. Цікава. Я ж не магу бясконца тут даследаваць, таму што жесть. Доставай рыдлёўку. У мяне няма рыдлёўкі. Вось. Нам Астрэйн Хом адправляецца 500. Дзякуй вялікі. Сэр Джейкаб. Вялікі расказчык, які рабіў усё больш жывавым. Зноў, усе пахаваныя ў 1 год. Літаральна ў 1 год. Так. Занадто цяжка яка перасунуць. Ось это открытая. Внутрі... Fear and hunger. Там хтосьці спрабаваў выбрацца з гэтага. Там бачна адзнакі. На Fear and Hunger адпраўляецца яшчэ 500. Нагадываю, што у нас на гэтым тыдні будзе стрымы па галасаванню. І таму вы можете закидваць на любыя гульні, які вам падабаюцца. Яна можа перамагчы. Чым больш у гульні пунктаў, тым больш верагодна, што яна пераможа. Так, мы так ежу нормально знаходзім зараз. Давайте з'ядзім томаты. На Banquet for Fools яшчэ 500, дзякуй вяліка. Так, фрагмент тканіны, высохшы грыб. 2 яйка. Окей. Мы, в принципе, тут пополняем припасы свои. А панкейки пригожі, а? Опаньки. Не, докладно не мой ворог. Ну його нахрен, ну його нахрен, ну його нахрен, ну його нахрен. Я просто по померах могу сказать, з чим я могу змагатися, а з чим ні. Палку знайшли, чудовно. Рулетные стримы, ну. Солодка рулетная. Так. Гэта рэшткі дзіўнай істоты засталіся тут. А кроў усё яшчэ свежая. Окей. Там бачна сляды далей. Так, давайте-ка поедем. А я абмежаваны ў колькасці таго, што я магу насіць? Бо было б лагічна, для такой гульні было б лагічна. Рэчы, ёсць што-небудзь, што мне можа падлячыць мяне? Інфекцыя можна. Ага, зразумеў, тут ёсць раслінкі. Блін, мне вельмі нагадвае чамусьці Resident Evil. Так, можна забіць чарвей і паразітаў унутры цела. Цудоўна. Мы цудоўна ядзім, але здароўе, лячэнне прям не бачна абсалютна. Цяжкі рыцарь, стой. Просто постой. А, я так разумею, што ты яшчэ маеш свой розум. Можа цукеркі там пашукаць на магілах. Не, мне падаецца, гэта там лепей нічога не падымаць.
Можа я і выглядаю стомленым і параненым, а я ўсё яшчэ магу нанесці пару смярцельных удараў, так што не прыдумвай сабе чагосьці. Ты хто такі? Я сэр Сеймар, рыцарь з аховы каралеўства Рондона. Сеймар. Там на магіле было напісана сэр Сеймар. Я не разумею. Там было на магіле літаральна сэр Сеймар. Ляжыць 1590 год. Я служу маёй краіне да апошняга выдаху. Просто ведай пра гэта. Я, можа, нешта неправільна прачытаў там? Блин, не пашчасціла. А зараз які год? Ну, я так думаю, што больш, чым 1590. Жалезная кіраса. Вось, абарона вырасла. Что такое? Что тут здарылася? Это таямніца, у меня няма ніякіх... Я не маю ніякага ўяўлення, як так усё адбываецца. Падзямелі ўжо за межамі анхолі, карацей, не святасці. Ну, анхолі, па сутнасці, гэта просто... Гэта пракажоны, тыпу. Яны ўжо па-за межамі ўратавання. І ведаеш гэтае месца? Гэтае месца калісьці было турмою каралеўства Рондон. Усе ведаюць пра гэтае падзямелле ў наваколлі. Яны даволі знакамітыя. Розныя чуткі перадаваліся наконт цемры ўначы. Чуткі абменьваліся... Розныя чуткі перадаваліся ўначы. Чуткі кажуць аб неапісуемых жахах. Хто ж ведаў, што гэта не проста нейкія чуткі? Так. Што тут робіш? Я адправіўся сюды з маімі таварышамі. У нас ёсць місія, якую патрэбна выканаць. Так. Але лёс склаўся так, што кожны з нас згубіўся. Я баюся найгоршага. Зараз мой асноўны прыярытэт гэта аб'яднацца з каралём, каранаваным прынцам, прынц Людвік Бакман. І з рэшткай маёй групы таксама, калі гэта магчыма. Але твоя група мертва. Яны ўсе пахаваныя. У тебя ёсць траўма? Так. Ты заўважыў, так. На мяне напаў вось той чел там. Напаў нечакана. І гэтыя пачвары выплёўваюць атруту. Будь асцярожны, калі трапіш на аднаго з іх. Блин, не тое, націснуў. Просто ён жа, типу... Я не разумею пакуль. Ну, у сэнсе, што як ён жывы і не жывы. Так. Ну, грибы ядзім тады. Мне падаецца, іх у нас больш за ўсё. Але яны не сапсуюцца, у адрозніваюць ад свежага мяса. Так. Зеленые блакітныя гербы могуць пахіліць. Але я думаў, што іх можна аб'яднаць, як у Resident Evil. Таму што, мне падаецца, гэта прям прямая спасылка на Resident Evil.
Типу Resident Evil их варто об'єднати. Вибить двері. О, окей. Оп. Эти двери знато для тебя моцные. Я навіть здоровье загубил. Ну ладно. Давайте зелененькую. Не могу. Вось. Червоненькая лечить просто як факт. А блакитная... Правильным пахом. Блакитная лечить, зеленая не лечить. Зеленая я не веду. Червоная и блакитная лечить, короче. Вось такая штука. Нас побили двери, это нечакано. Турмы. Давайте возьмем зараз походню. У руки. Трошки може обзор вирости. Ось. Криху. Так. Лютаючі вороги ніякі. Я могу проскочить. Оп. Выбить эти двери можно. Ключей у меня нема. И это заблоковали проход. Оп. Оп, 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 оп. Бачите? Про. Обожукна. Так. А ё-моё. Мне подается. Давайте попробуем позмагаться, але нечто мне подсказывая. Литерально. Так, можно атаковать его левую руку, ноги. Стингер. Обожукна. Добре, я не звертаю увагу. Давайте, у руку. Мінус рука. Яго гэтая хрень пульсуе. Ёсць. Ён зрабіў крок наперад да мяне. Мне не пашчасціла. Ён робіць рывок. І я ваншотнуты. У яго просто 3 ноги. Добра, не звяртаем увагу. Вы знаходзіце сябе сярод гнілой плоці. Усё холодна, вільготна і жудасна смярдзіць. Мы сярод трупаў просто прабіраемся. Што галоўнае, я не знайшоў спосабу захавацца. Так, я магу... усё яшчэ рэчы пры мне. Статус у мяне ніякі не адзначаны. Вы чуеце слабы голас наперадзе. Не голас, так, унутраная заля. Магчыма, гэта была памылка ісці ў гэтай падзямелле. У нас ног няма, вось чаму мы так поўзаем. Я зразумеў. Я зразумеў. Скрафціць прадмет. Саму можна паходню крафціць, окей. Цудоўна, чат, у нас няма ног. Я не могу гэта як статус паглядзець нідзе. А што калі мы вось сюды правалімся? Тут яма, якая вядзе ў цемру. Холоднае паветра дзьме з дзюркі. Глядзяць. Вы не можете пабачыць дно гэтай ямы, але калі вы зрабілі бы здагадку... Я просто рэха вы там нейкае чуеце, я не зразумеў. Ага. Гэта тыпу першы паверх, то бок мы высока дзесьці. Прыгажосць. Нехалеры гук прям давіць на вушы. Розныя прадметы для катавання. Вы не можете зразумець, навошта большасць з іх.
Вы берете нож. Так. Skinning knife там был. Ну, такое. Я теоретично могу шпаті собрать, просто де паті-то собрать? Потому что адзінку я бачу складана. Штосьці альбо штосьці ідзе да вас. Хавацца. Трортур. Я могу поклясціся. Дурны розум, дурны розум. Окей. Эта дюрка хутчэй за ўсё страляе, так? Там пастка со стрелою. Засуну туды руку і нас трапіла стрела. Мы крывім. Цудоўна. Запихивать руки абы куды не патрэбна просто. Так, спыніць крывацёк. Спынілі. Давайте... Высохлое... Не, высохлое мясо. Не будем кранать, яйка зайдем. Так, можно яшчэ, в принципе, поесть. Яшчэ одно яйка. Оп. Бакман, Не, пачакай. Ты же яшчэ маеш розум, так? Так? Так, вядома. Я бы ўжо в іншым выпадку быў бы мёртвы. Не стой на праходзе. Вельмі смешна. Мы тут пастаім. Ён такі, не стой у праходзе. Дзякуй вялікі. Нас заўважыць, калі хтось цябе пабачыць. Што ты такі? Маё імя не важна ў гэты момант. Мне падаецца, я ўжо згублены ў гэтых падзямеллях на працягу свайго жыцця. Маё адчуванне часу заблюрена. Ну, я не памятаю слова. Магчыма, ўжо годы, месяцы, альбо я баюся нават просто ўсяго тыдні. Я ўжо не магу гэта вытрымаць, я адчуваю, як мой розум здаецца. Я просто не магу. Я не ведаю, навошта тут, але калі б я быў табой, я бы збег адсюль як мага хутчэй. Калі увогуле збегчы з гэтага месца, магчыма. Так. Так, за кожным кутом знаходзіцца штосьці, што можа мне нашкодзіць. Трымайся. Это не так-то просто. Ты збіраешься просто хавацца тут? Калі ты не заўважыў, гэтыя падзямеллі напоўнены неапісуемымі жахамі з самых глыбінь цемры. Яшчэ і кожная наступная яшчэ больш пужаючая, чым папярэдняя, але самы садыст гэта хутчэй за ўсё трортур. Гэта той, ад якога мы схаваліся, дарэчы. Гэта кат гэтых падзямелляў. Ну вось, ад якога мы і схаваліся. Удала мы схаваліся. Просто калі штосьці адбудзецца, у нас не будзе магчымасці збегчы. Тыпу, вы паглядзіце наш стан. Оп, там трортур якраз. Трэба валіць адсюль. А я магу неяк ножкі сабе вярнуць? Блин, мяне заўважылі. Мяне заўважылі. А вы хто такія? Святар. Яны скоро створаць ідала з нашых жахаў. За нашы жахі. Гэта ворагі. Ага. Чаму падумаў, што яны мне сябры? Так. Атаковать их можно. Бум. Минус рука. Ты машешь нечто своим ліхтаром. Позываем их ліхтаров. Не трапил.
Оп. Я починаю нечто співати. Треба позбавити голови. Оп. Ми забили чорного святара, темного святара. Ми можемо обшукати його і побити його. Давайте пошукаємо. Я ще один камінь душ. Оп. І можна своїм скористатися. Окей. Блин, не то. Выберите очищающий талисман, и потом вы отрываете кавалок тканины. Окей. До статуи тюками прибитый человек. З його стікає кров у басейн. Там, де знаходиться статуя. Хвірувати його, покинути його. Не будемо хвірувати його. Варто було зостатися каля дохлого коняшки. Ну там, блін, собаки, які мене просто ваншотнули. Ну там, блін, прям без шансів ніяк. Блін, нам би полячиться, конечно. Мне нема ніяких? Не, нема ніяких. Гнилое мясо. Давайте. Я зараз гнилое мясо поем, потом зеленую съем. Оп. Потому что подается она... И оно не ратует. Блин, это я не различил. Угу. Ось медведжі пастки все ж таки, може бути, було б варіантом. Ну да ладно, я вже отруту собі отримав. Ну, в сенсі, що можна було б покласти їх, може бути, де-небудь і зловити. Того ж ката, наприклад, які там знаходяться. Білий віал. О, на голову є що править. Оп, є ще оборона. Что это такое? Человечая гидра. Я голодная. Принеси нам ежу. Что ты ешь? Ведомо людей. Принеси нам ахвяр. Отрезать одну из голов. Вы выбираете за одну из голов и отрываете с силой. Ну, я магчыма дрэнна іде штуку зрабіў зараз. Але давайте-ка Bloodlust. Калі мне есть шансы нейкія, то вось так. Якого хера ты думаешь, что ты робишь? Калі ты не спынишься, мы тебя забьем. А я ўжо у Bloodlust. Эй, серьезно. А боже на, мне прям помираю просто от дотруты, якая на мне. Я зараз помру. Я помру просто до отруты. Ён нічога мне не зрабіў. Але не, почекайте, я на одном здоров'ю. Ён паграджае, але нічога мне не можа мне зрабіць. Мне літаральна один здоров'я застаўся. Я перамог. Это гидра ні халера мне выніку не зрабіла. Рэштка чалавечай гідры. Окей. Я магу сябе неяк, хоць неяк палячыць. Што гэты нож робіць? А, гэтым ножом можна раздзелаваць тушы. Окей. Цудоўненька як. Може рэм галаву? Да не... Тут, разумееш, мне патрэбна не тое, што не голад выпраўляе, а тое, што лечыць.
Ну вось, типу, голод я магу сабе забяспечыць, а вось здароўе ніяк. Мне патрэбна нейкі спосаб лячэння прям паўнавартаснага. Бібліятэка. Вы шукаеце што-небудзь. Вы знайшлі анатомію. Што гэта такое? Дакладна, яно прям мае сваю вокладку. Анатомія. Медычныя навукі. Угу. Кніга о медычных навуках. Кніга анатомія. Сабраныя веды Гамера з Абісоніі. Сімптомы, эфекты. Угу. Тлумачэнне, як выглядаюць гэтыя самыя статусы. Вось, атрута, паразіты. Ага. Добра, у меня паразиты есть. Инфицированная рука альбо нога. Так, инфекция. Слепота. Ментальная травма. Физичная травма. Ага, добра. Не буду перекладывать это. Часовый паралич и моцное отручивание. Розныя ступені голаду. Розныя ступені страху. То бок я могу пакуль не так актыўна есці, як я ем. Эта кніга дакладней як это апісвае ўсяго, што толькі магчыма, і таму павінна быць выкарыстоўвана толькі як рэферэнс. Давайте чарвівая. Вось. Это павінна забіць паразітаў унутры мяне. Усё. Мы не адны тут, ну як сказаць. Оп. Старажытная кніга. І адчуваецца вельмі асаблівай, і яна неблага важыць. Быццам бы, як голас сірэны, кніга заклікае да вас. Яе жудасная, яе дзіўная скура, ну, пакрыццё, скурнае пакрыццё выглядае амаль непераадольным. Добра, давайте. Старажытная кніга. Вам вельмі хочется прачытаць гэтую кнігу. Вы адчуваеце нейкае, як нешта ўнутры вас скруцілася, калі вы дастаеце гэтую кнігу ў сябе з кішэні. Ну, не з кішэні, а з мяшка. Вы адчуваеце жаданне адчыніць кнігу, але ў той жа момант вы адчуваеце, што наступствы могуць быць жудаснымі. Адчыніць? Так, як вызначылася, гэта та самая кніга, пра якую расказваюць так шмат легенд. Яе называюць па-рознаму. Абрады вар'яцтва. Аль-Азів, Testament of Growth, карацей, як это? Testament, як же ж яно? Слово ёсць такое удалае, біблейскае. Ну ладно. Экс-Мортис і Некранамікон. Добра. Нам кабзда, так. Не, нам пашасціла. Кніга выклікае сілы, якія мацней за вашае паразуменне. У параўнанні з этой старажытнай прысутнасцю вы нічога, чым маленькі мураш. Грогарос благословляе цябе новай крывовай магіяй. Вы вучыцеся хёртинг, можна шкодзіць. Калі вы скончваеце чытаць гэтую кнігу, яна ператвараецца ў пыл перад вашымі вачыма. Там чел стаіць. Хтосьці напісаў нататкі на пустым скрутку. О, лорд, навучы гэтаму самому шкадзенню. Цёмны сатар. А ты не жадаеш долучыцца до маёй паці? Якраз у добрым стане мы можам разам усё перадолець у гэтым падзямеллі. У цябе ўсё яшчэ розум? Калі ласка, пакінь мяне. Я тут не для таго, каб пазнаёміцца. І я не бачу, якую карысць размова з тобой можа прынесці. Хто ты такі? Выглядае так, што ён вельмі фрустраваны вашым прысутнасцю. Маё імя Энкі.
Я святар знішчэння. Гэта задаволіла твою зацікаўленасць? Слухай, я ўжо мне хопіць гэтай размовы. Яна не карысна ні для воднага з нас. Калі ласка, сыдзі. Выглядае так, што цёмны святар не жадае вашай кампаніі зараз. Магчыма, зараз не варта яму перашкаджаць. Так, знайшлі кніжачку яшчэ. Махавря. Добра. Я там бачу нейкую. Так, сама па сабе кніга не выглядае цікавай, але тут засталося некалькі асобных старонак. Так, гэта падзельная шафа. Ніводная з кніг нерэальная. Не выглядае цікавай. Ну, так, нічога цікавага ў той кнізе няма. Шукаем яшчэ кніжачкі? Не. Нічога цікавага вы не знаходзіце. Давайте чытаць тое, што знайшлі. Махавря. Махабря. А чаму яно ў два разы па-рознаму напісана? Махавря і Махабря. То зверху Махабря, унізе Махавря. Старажытны горад Махавря. Махабря. Хутчэй за ўсё, правільны адказ Махабря. Краявід Махабря. Вы таксама яго бачылі, так? У вашых марах вы ходзіце цэлае жыццё сілуэтам гэтага гораду на гарызонце. Вы бачылі вежы блізняцы, якія ўздымаюцца на фоне чорнага начнога неба. Гэтыя жудасныя абеліскі расказваюць гісторыю нейкай старой, больш жорсткай эпохі. Вы бачылі вялікую браму, з яе пужаюць вар'яцкімі мураламі і спіралямі, паўтараны па-за межамі паразумення. І гэта не тое, што быццам бы не хапала гэтага гука ветра, які завывае паміж па пустых вуліцах. Вы таксама чуеце яшчэ і гукі мясцовых жыхароў, нават калі ўсё паразуменне кажа вам, што гэтае месца даўным-даўно закінута. Вы ўсё яшчэ чуеце іх. Вы не адныя ў гэтай жудаснай частцы сусвета. У вашых марах вы бачылі яго, так? Горад Махабря. Горад багоў. Вы ведалі, што ён тут існуе? Окей, цікавая кніга. Рыцары Ватикана. Пенанс гэта, тыпу, як ёсць слова ўдалае, тыпу, як расплата за грахі, вось такое, тыпу, у гэтым сэнсе. Рыцары, пенанс, рыцары. Это асобны атрад горада Ватикана, які робіць асаблівую браню. Яны іх выкарыстоўваюць у самых адчайных задачах і місіях, дзе шансы выжывання асабліва нізкія. Таму браня была зроблена так, каб яны толькі маглі апрануць. Няма ніякага спосабу зняць яе, калі яны ўжо абраныя для місіі. Так, броня мае набор маленькіх шипоў, якая упіваецца ў скуру таго, хто яе носіць. Боль зроблена для таго, каб ачысціць розум для задачы, якую патрэбна выканаць, і узняць ярасць у бойцы. З-за самай прыроды гэтых рыцараў і брані расплаты толькі конвікт, карацей, абвінавачаныя на пажыццёвыя і на смярцельныя пакаранні набіраюцца ў гэты атрады. Рэкруты маюць апошні шанс расплаціцца за іх злачынствы і за свае грахі перад тым, як перад тым, як узнесшыся Альмер прапусціць іх да апошняга, суду. Окей. Як скажаце.
А что у нас? У нас заклен типу з'явився, так? О, мы можем крафтить. Книжечки где-то можно собрать. Помежеванная колькость у нас рецептов, конечно. Можна вортекс нейкі стварыць, крацей, з нашымі ведамі заклёнаў. Толькі гэта патрабуе 40 здароўя, і гэта літаральна мы просто скончымся, можна сказаць. А, там же можна эту отодвинуть. Я не могу зараз я типу перасунуть. Просто она відавочна перасоўваецца. Мы пакрыху пачынаем галадаць, але нічога такого. Ну, у сімволі не з'яўляецца голаду. А раз не з'яўляецца, то можна і забіць. Трудности я буду есть тады, калі... Ну, там можна трымацца спакойна на мяжы паміж голадам і нормальным станом. Трошки незручно, конечно, поузать, я вам скажу. Флаг Рейс Рондон висит на стене. Вы можете разрывать самый сцяг на то, каб атрымаць сабе тканіну. Мне гэта не патрэбна. Так, старые книги. Можа пашчасціць. Нічога цікавага мы не знайшлі. Махавра. Мы зноў знайшлі тую ж самую книгу. Выпадковы дзённік ляжыць на зямле. Я праклинаю старых богоў. Моя жонка памёрла ад іх чумы. Маё дзіця памёрла за іх грахі. А наступным буду я. І я памру за гэтага жудачнай... за гэтага пекла, якое яны пабудавалі. Угу. Ну, ладно. Можна стале яшчэ штосьці. Так, глядзячы на тое, што знаходзіцца на гэтым стале, гэты пакой, гэта офіс капітана гэтых падзямелляў. Вы знайшлі дзённік капітана 1, і маленькі ключ выпадае з дзённіка. Ну-ка. Дзённік капітана. Капітан Рудзімера, 16.1590. Тротур зноў зайшоў занадта далёка са сваімі жудаснымі метадамі. Вязень быў усяго дзіцём, але ён ужо павінен быў прайсці скрозь так шмат катавання, што ён абасраўся больш, чым ён крывіў. Вы бачыце такі змест. Чытаю, што бачу. Я павінен сказаць, я баюся, што я баюся Тротура да пэўнага ўзроўню. Час ад часу я думаю, што было бы справядліва, калі б я скончыў яго жыццё сваім... Было бы добра для сусвета, калі б я скончыў яго жыццё. Не шмат хто ведае, але калісьці Тротур быў знакамітым статым рыцарем Рондана. Ён мог атрымаць вялікую славу у вельмі малым узросце, але падчас сваёй святой кампаніі супраць усходніх тэрыторый яго злавілі. Усе думалі, што ён помер. Ён помер як герой вайны. Ён павінен быў памерці як герой вайны, але пасля 5 гадоў, калі мы занялі ўсходнюю сталіцу Джытая, мы таксама знайшлі, што тое, што засталося ад Тротура, ён быў толькі ценем таго, чым ён быў калісьці. Знявечаным, скручаным чалавекам, ледзь падобным на вялікага героя, якім мы так ганарыліся. Я ўпэўнены, што падчас гэтых 5 гадоў ён прайшоў праз кожны спосаб пыткі, пыткі катавання, які зараз ён сам прымяняе. Толькі для таго, каб ушанаваць успаміны аб Тротуры белым, я дазволіў гэтай пачвары жыць і па сённяшні дзень. Але я бачу вялікае несупадзенне ў сваіх жа словах.
Окей. Крывавы туалет. Окей. Але мы маглі бы праз яго пралезці. Нічога не бачна, акрамя цемры. Але пах, але смурод жудасны. Гэта сумесь смерці, крыві, фекалій і... Ага, добра. Окей. Мне падаецца, тут мне лепей не ўсё чытаць. Залезьце ў туалет. Паглядзім. Можа, гэта была дрэнная ідэя. Паспрабуем залезть. Безнадзейна. Падаецца, гэта была памылка скочыць сюды. Літаральна? Гэта ўсё, ну, типу, тут 3 на 3. Ну, типу, я думаў, што гэта памылка, але гульня дазваляе, я такі, чаму бы не паспрабаваць. Цікава, з таго, што захаванне як бы адсутнічае, то я вось яно. Адзінае, што мне застаецца, гэта есці альбо памерці. Я не ведаю, ну, типу, калі гульня штосьці адбудзецца ў канцы, то круто, але я магу тут спакойна проста сядзець і ўсё. Ну, па сутнасці так, я помер. Гэта смерць, калі штосьці не адбудзецца. Нас пачынае пераадольваць жах. Давайте я паспрабую, типу, сябе ўтрымаць. Белый віал, што ты робіш? Гэта антыдот да атруты, правильно? О, я мог палячыцца даўно, у мяне была лячылка. Інфекцыі лечыць. Ну, просто у мяне раней ці пазней, типу, скончыцца ежа. Але жах мяне перадолее раней, так што тут, в прынцыпе... Пытанне, ці магчыма тут неяк прачакаць дастаткова доўга, каб штосьці адбылося. Ну, типу, ці ёсць тут пазітыўна нейкае развіццё. Суіцид заўсёды опцыя. Што? Такая опцыя ёсць? Ага, ёсць такая, адкрылась опцыя. Суіцид. Ачмурэнна просто. Мне цікава, што будзе, калі я згублю розум. Нас забанить Twitch? Ну так, типу, тут хапае, карацей, жесці, я реально на этой самой. Разуходзім, карацей, чат. Прям у вельмі шэрай зоне гэтая гульня. Я б сказаў, што калі бы гэта не было ў такім візуальным стылі, то гэта дакладна было бы просто мінус. Ну, я планую звар'яцець, вось такі у мяне план. Норм план, ну так. Кар'ерный рост, можно сказать. Самый момент был бы на перапынак, конечно. Ось, давайте-ка я хотя бы себе возьму горбатой водички, там. У меня персонаж звар'яцее. Зараз вернуся.
Нешта персонаж усё яшчэ не звар'яцеў, я здзіўлены нават. 0. Розум 0. Я думаю, мы скончымся. Ну, вось ён каментуе, што тыпу хтосьці быццам бы пісала, што страціў розум. Ну, і там подпісы, што тыпу быццам бы штосьці назірае з ну, з кута. Я просто зараз снедаю. Вось. Давайте, карацей, яшчэ пачакаем. Я ожидаю поглядеть смерть от голода, потому что там, по сутности, ёсць суицид, мы в любой момент можем скончить гульню. Ось, божик, ну мне падаецца, каб з мяне на ўсіх платформах з этой гульнёй забаніць. Карацей, у нас ёсць варыянты. Давайте пакуль пасядзім, я паснедаю, пакуль яшчэ працягваецца перапынак. До 3 гадзін пачакаем. Ну, не, там, тыпу, хаця голод даволі павольна опускаецца, скажу. Вось, добренька. Яшчэ крыху чакаем. Вось, а я паснедаю.
Не, там не ўсё, там усё яшчэ хапае, паўным-паўно ежы хапае. Ну, тыпу, яшчэ галадаць і галадаць. Я зараз сам амаль скончыў, таму там паглядзім. Death of the reprobate. На Death of the Reprobate отправляется 2500. Я вернулся. Осталося ўсяго нічога. Я жадаю навуковы эксперымент скончыць. Я жадаю даведацца, што будзе.
Ну, пачакаем. Ну, па выглядзе, калі так глядзець, насамрэч галадаць даволі доўга прыходзіцца. Ну, тыпу, гэта не прям не хуткі працэс. То бок я мог бы спакойна даваць сабе пускацца там значна ніжэй па параметрах. Перад тым, як увогуле клапаціцца на гэтую тэму. Угу. Вось, ужо апошняя... Я не ўпэўнены, можа быць, калі рухаешся, калі ў бойках удзельнічаеш, галдаеш хутчэй. Я не ўпэўнены. Просто, можа, калі ты на адным месцы, тыпу, захрас, то яно не так то і хутка здымаецца. Трэба было мяне ўзяць дэнатарам з памідорчыкамі агучваць. Ну, можа, падобна было бы. Сядзеў сабе. Еў. Смачненька, спакойненька, утульненька. Чалавек тут пакутуе, але у тыя моманты, калі я шчаслівы, што гэта вымышлены персанаж і тое, што гэта не я. Час трымае ідзе, гэта несумленна адносін да маіх дайсаў. Глядзі, гульня называецца Fear and Hunger. Павінна быць голадна. Калі рулетка а 12, то бок, ну, хвілінак праз 10. Блін, амаль. Мне патрэбна ведаць, што адбываецца ў канцы голада. Ну і тым больш такая магчымасць адкрылася. Я просто думаў, што гульня, можа быць, дасць мне нейкі выхад. Ну, тыпу, пройдзе час і з'явіцца нейкая, ну, надзея выбрацца. Альбо прыйдзе нейкая хрень і мяне заб'е. А потым, калі гэта я зразумеў, што гэтага не адбудзецца, то я пачаў чакаць, што я звар'яцею. Але і звар'яцець я не звар'яцеў. Вось. І ў выніку зараз я просто, ведаеш, тыпу, правяраю мяжы, наколькі можна ачмурэць у гэтай гульні. Прыйдзе пацук з драбінамі. Ну, што-небудзь такое, якая-небудзь хрень. Але, калі нічога з гэтага не адбылося, то я ведаю, што межы насамрэч далёкія. Толькі не разумею, навошта розум. Ну, тыпу, розум ні да чаго не прыводзіць. Я думаў, розум вельмі важна падтрымліваць. У мяне ёсць 3 параметры, так? І па сутнасці, атрута не дабівае ніколі, што спрашчае, ну, атруту моцна. Вось, розум не прыбівае таксама, голад аслабляе. Вось голад аслабляе, у яго ёсць параметры, у яго ёсць статус, але розум чамусьці статус не павесіў. І гэта ў мяне ў персанажа, якога панафобія, які баіцца ўсяго. Я вельмі здзіўлены. І мне цікава, як працуе захаванне, таму што захоўваўся я толькі ў пачатку. У мяне няма такога, што я захаваўся бы, то бок я разумею, што яна хутчэй ўся гульня як Dark Souls у гэтым сэнсе, што, можа быць, калі я памру, яна мяне проста адразу кіне куды-небудзь і захоўвае мяне ў любыя моманты ў гульні. Засталося ўсяго нічога, там 91 зараз. А тут не так і страшна, ніхто нас не знойдзе. Ну, тут бяспечнае месца я знайшоў. Цёпла, утульна. Мярдзіць толькі. Ось гэта стан з нагамі, толькі мне не ведаю, як увогуле, што можна з гэтым зрабіць, там што персонаж літаральна просто паўзе. Ну і так, тут трэба ведаць, гульня такая, трэба ведаць ворагаў. О, мы аслеплі ад голаду. Тут у пэўных месцах можна захоўвацца ці прадметам. А, то бок мяне на самы пачатак адкіне, так? Засталося ўсяго 5. Так, засталося 4. Я сёння нейкі трэйлер гульні бачыла на пачатку ад аўтара, які прайшоў Dark Souls. Гэта добра. Я прайшоў Dark Souls, там, типа... Не, блин, гэта мне падабаецца вельмі.
Ад аўтара, які ведаеш, як у трэйлеры фільма павесіць тыпа чалавека, які паглядзеў такія-то фільмы. Я ачмуральны рэжысёр тады. Так. 99. Мне трэба ведаць, што за гульня, мне цікава. Это добрый гумар. Ну? Оп. Згубілі прытомнасць, пытаецца. Усё. Конец. Насамрэч нічога такога і не адбылося. Нешта пра мексіканскага ніндзю. Окей. Давайте пойдем зараз наўпрост. Зараз. Палка. Кидальный нож. Вода. Высохшее мясо. О, некий перстенок у меня. Давайте ось тут пройдем. Это праз уваход. Мы адразу ў турму отправились до гэтуля, а зараз праз галоўную браму. Так, перстенок. Перстенок з крывавым дыаментам, устаўленым у яго. Крывавы дыамент выглядае, бачыў столькі смерці, што жыццёвая сіла прям льецца, працякае з яго. Ачмарэць. Так. Кніга гасцей. Хтосьці напісаў радкі. Гэты жах значна моцна на мяне уплывае. Я ператвараюся ў штосьці значна меншае, чым чалавекам, якім я быў раней. Усе высокія маралі і этыкі ўжо нічога тут не значаць. Усе тыя рэчы, якія я зрабіў, каб выратаваць сябе. Не існуе месца для такога мелкага чалавека, як я. Цеплыня і няма больш для мяне месца пад сонцам. Я частка гэтага пацямелля. Частка гэтага ніколі не скончваючыся жаха. Усё яшчэ проста адна шасцярня ў гэтай машыне жаху і голаду. Нейкім чынам я знаходжу гэта супакоюючым. Я маю дакладнае месца ў гэтым вар'яцкім сусвеце. Але я пішу гэта як папярэджанне для ўсіх, хто зойдзе ў гэтую цемру. Пакіньце яго, калі у вас усё яшчэ ёсць магчымасць. Вы знаходзіце невялічкі буклет пад гасцевой кнігай і вы бераце з сабою кнігу жахаў. Окей. Кніга жахаў. З той ножкі ее. Ну, рамку прибрать, пардон. Так. Нешта. Бывае. Кніга жахаў і фобій. Некрафобія. Жах смерці. Фазмафобія. Жах духаў. Рабдофобія. Жах магіі і іншых сіл. Эротофобія. Ага, добра. Пропускаем. Зоофобія. Боязнь жывёл і пачвар. Тератофобія. Пачвар. Ну, там жывёлы і звер. Ну, жывёл розных. А тут пачвары і розных змен у телах. Панафобія. Жах усяго. Окей. Мы паслухаемся, пакінем месца. Я наконт гэтага падумаў. І я вырашыў, што гэта неблагая ідэя. Давайте паспрабуем. Угу. Туман не дае выйсці вам сысці з гэтага месца. Окей. Я паспрабаваў. Што цікава, у персонажаў як бы няма магчымасці мацавацца, то бок па сутнасці усе мае... Усе мае рэчы, это што? Цёмная нейкая вадкасць ідзе з сцяны, крануць яе. Вы адчуваеце, як на кончыках вашых пальцаў лёгкае трымценне. Окей.
Па сутнасці, з таго, што персонаж не мацуецца ніяк. Там, дарэчы, гэта самае. Ахоўнік. Адзіная праблема, што я магу зараз неўдала на яго выйсці, і ён на мяне можа напасць. Нафта можа быць. Я бы так не спадзяваўся. О, броня. Ужо штосьці. Просто калі б можна было пракрасціся. Павярніся налево. Вось. О, блин. Зрэагаваў. Добра. Адразу паспрабуем яму правую руку адчапіць. Міма. Ён удар па нам наносіць. Мы згубілі сваю левую руку. Мы больш не можам трымаць у ёй шчыт. Окей. Бойкі прям жорсткія. І вось ён рывок до нас робіць. Бам. Окей. І ў гэты раз мы не адрадзіліся у мясе там дзесьці глыбока. Не. О, гэтая штука генеруе кожны раз розныя штукі. Я цудоўна тлумачыў. Гэтая штука генеруе розныя штукі. Карацей, на вуліцы можна кожны раз розныя рэчы сабраць. Гэта прям рандом. Збіраем розныя прадметы. Паспрабуем праз галоўную браму пахадзіць. Я сабе знайшоў шлем. Ось. Зеленая трава, нитроглицерин. Окей. Кровавые следы. Тут есть мапа, на якой размешчаны войскі. Вы знаходзіце спіс новенькіх. І іншыя... О, тіндербокс. Карацей, можна сабе яшчэ паходні зрабіць. Ну, у астатнім тут нічога такога. Опанькі. Выглядае так, што ў гэтай клетцы знаходзіцца маленькае дзяўчо. Яна хавае свой твар. Што вы жадаеце зрабіць? Паразмаўляць. Яна плача. З тобой усё ў парадку? Яна не адказвае. Адчыніць клетку. Яна зачынена на гэта самае. Окей. У мяне ключа няма. І на так ніякіх нічога. Вы бачыце фігуры, стаіць там зноў гэты жа чэл. Ахоўнік. Кніга прасвятлення. О, спіс людзей. Тых, каго трымаюць тут, у падзямеллях. Вы не можете разабраць, што тут напісана. Окей. Цудоўна. Кніга свеціцца, ну, яе выпраменьваецца святло у ўсіх колерах спектра. Вы адчуваеце, што ваше падарожжа толькі пачалося, быццам бы ваше існаванне да гэтага моманту, быццам бы проста назіранне за кімсьці увогуле іншым. Вы адчуваеце заўважныя змены ў вашым асяроддзі. Быццам бы ўсё зменшылася,
альбо узнялося, альбо гэта вы узняліся вышэй. Вы разумееце, вы больш разумееце сябе, сувязь паміж вашым розумам і вашым целам пачала гэта самае разбурацца. Вось захаванне. Вы бліжэй да прасвятлення. Гэта прадметам гэта захаванне адбылося. Окей. Даследаванне Альмера першая кніга даследаванняў. Зараз будзем круціць рулетку, так. Добренька. Зараз. Калі б я ведаў, што гэта кніга прасвятлення для захавання, я бы не карыстаў, можа. Але добра. Я так і разумею, у гэтым сэнсе, як бы ты краху вучышся карыстацца прадметамі і разумееш, як, што рабіць. Так, давайте-ка рулетку. На рулеточку. І гэта у нас рулетка на заўтра. Мы гэты тыдзень гуляем... Так, хейспінер. Гэты тыдзень мы гуляем па рулетцы, ўсё акрамя пятніцы. І на наступны тыдзень мы будзем, кожны дзень будзе абірацца топ-1 кожны раз. То бок мы, па сутнасці, будзем увесь тыдзень, у нас штосьці будзе, на наступным тыдні у нас увесь тыдзень будзе штосьці абірацца з першага месца і штосьці вылятаць тое, за што даўно не галасавалі. Так. Пум-пум-пум-пум. Зараз я вам переключу сцену. Так. Ёсць. Закидываю наше голосование. Оп. Готово. І... блин, там патрэбна было пачысціць, там ёсць опцыі, якія у нас няма. Не, гэта не тая рулетка, это дакладна я нешта прыдумаў зараз сабе. Не, іншы результат атрымаўся. Дзіўна. Давайте. Так, где у нас капы? Вось. Яшчэ. Ремволд. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Маджика. І револьт. Ёсць. Так, усё. Гатова. Перамешваем нашы ўсе варыянты. Глядзіце, нагадваю, гэта у нас на заўтра рулетка. Таму не здзіўляйцеся, так будзе ўвесь тыдзень заўтра. Кожны дзень мы будзем галасаваць на заўтра і глядзець. Чым больш пунктаў на гульні, тым больш верагодна, што яна пераможа. І вось яны усе нашыя правілы. Паляцелі. Neighbors from Hell. Магчыма, вам больш знаёмая яна як дастаць соседа. Вось гэтая гульня. Але не ўсе даволі чулі, можа быць, пра яе. Вясёлая. У нас нейкія перапады, карацей. У нас нейкая безнадзейная гульня, змрочная гульня з безнадзейная і абсолютно просто, тыпу, дурненькая такая. Нормальныя такія пераскокі. Так, дадам новые. Ось наша Neighbors from Hell. Колькі ў яе на ёй было? Дзесьці прям у топе была. Так, 55 тысяч на ёй было. Так, 12. Ноль пять. Цудоўна. Готово. Карацей, я зараз покажу, можа, трейдер яе. Так, я яе занёс, я зараз вам спіс аднаўлю. Па сутнасці, гульня спрабуе зрабіць, ну, паказвае, тыпу, як TV-шоу, у якім ваша задача
рабіць пранкі над суседам. Усё. Гэта было да таго, як яшчэ слова пранк увогуле хтосьці карыстаў. Гэта гульня была зроблена. Вось, жартачкі. Але ну такое, типу, падлетку нарм, зараз я думаю, я буду кринжаваць. Той момант, ведаеце, калі ты дарослым становішся, то табе становіцца, у Том і Джері табе становіцца шкада Тома. Вось, і вось, карацей, гэта, мне падаецца, такое же адчуванне будзе, але так, давайте зараз. Neighbors from Hell трейлер. Тизер-трейлер 2003 года. Ну так, слово пранк, по-моему, тогда никто не користав абсолютно нигде. Так, адзінае, што... А, не, вам бачно. Але там ёсць, типу, як не класічная... У нас будзе трошки пераробленая, то бок больш высокая якасць. Але давайте, ну, мне першае, што паказвае, гэта вось гэты трейлер. А боже, ну. Зараз будзе яшчэ реклама, так? Не будзе реклама, цудоўна. Это прям якость 2003 года, як оно и есть, так? Так. Прям есть. Ось такая ось. Як же мне не падабалася гэтая гульня, калі я была мелкай. Чаму? Я яе, можна сказаць, спідраніў. Я прям у ёй нормально так адзін прасядзеў. Ось. Я рознае, карацей, хреновіны рабіў. Ну, і карацей, 100% праходжанне на максімальны рэйтынг і за мінімальны кароткі час, які я толькі мог тады сабе дазволіць як падлеткам, я яе так праходзіў. Ось. Зараз ні халеры не прыгадаю. Ось, абсолютно. Але реально прям на 100%. Прям на 100% праходжання у мяне было тады, калі ачывачак мне за гэта ніякіх не давалі, я просто праходзіў. Ось, не то, каб я быў яе, ну, не могу сказаць, што прям фанатам быў, але мне было смешна, яна некая дурненькая просто гульня. Ось. Тупая, не смешная, непрыемная для мяне. Ну, яна тупая. Я не скажу, што я прям рагатаў ад яе, але яна не... У мяне адчуванне Тома і Джері было. Ну, нейкае такое, ведаеце, типу, тое, за чаго можа падабацца Том і Джері, вось за гэта яно мне падабалася. Ну, мне прыкладна такое у тэме было. Так. Таму што яна такая прям... Ну, яна лайтовая, не ведаю. Яна з-за таго, што яна не нейкая рэалістычная. Я, дарэчы, мелкі недавно пытанне задаў, чаму людзі смяюцца, калі іншым балюча. Гэта вельмі глыбокае пытанне. Ось, гэта вельмі глыбокае пытанне. Крутое, мне падабаецца гэтае пытанне. У мяне няма на яго адказу, але гэта самае, ну, тыпу, мне цікава, гэта цікавае пытанне, на якое я б пайшоў зараз бы шукаць адказ. Типу, яно складанае. Яно значна складаней, чым можна падумаць. Типу, гэта тое, што... Калі задумваешся над гэтым, то гэта становіцца ўсё складаней і складаней. Ось. Добранька. Заўтра гуляем у Neighbors from Hell. Зараз гляну, хто галасаваў за яе. Просто калі гэты хтосьці ёсць у чаце, таму што у нас будзе ляцець даволі
Вельмі хутка гульні. І сваю можна пропустить даволі просто. Угу. Дэвид Торфін голосаваў. Добра. Не ўпэўнены, што ён зараз у чаце. Так, добренько, добренько. Ляцім далей. Сцену я зараз вам переключу. Працягваем далей наши змрочныя паходы скрозь падзямеллі жаха і голода. Ух. Там наперадзе яшчэ адзін гэта самы турэмшчык. Не, гэта не турэмшчык. Хто тут такі? Хто тут такі нахрен? Але ён дакладна гоўнік, ён зараз, калі мне пабачыць, ён на мяне нападзе, я ўпэўнены. Зноў жа гэтая вадкасць, кроў. Тут статуі, якія паказваюць новых багоў тут. Хтосьці тут напісаў крывёю «Выратуйце нас». Окей. Давайте паспрабуем пазмагацца з тым чалам. Просто ён не глядзіць у наш бок. Хтосьці напісаў тут нотатку. Смерць — гэта адказ. З гэтым будзе бойка. Угу. Давайте яму просто па галаве адразу. Ён працягвае біцца нават не гледзячы на тое, што ў яго няма галавы. Окей. Это не тое, што я чакаў. Гульні пакуль не вылетаюць? Не, толькі на топ-1. Увогуле так будзе заўсёды, то бок толькі калі мы абіраем топ-1, толькі тады вылетае нейкая гульня. Блін, ён усё яшчэ працягвае нас біць. Мы хоць і перамаглі, але я не ўпэўнены, што на таго было варта. Камень душы атрымалі. Ён змяніў свой выгляд. Ось, гэта заўсёды правіла зараз выключна такое. З выкідвання аўтаматычнага яшчэ прыбрана магчымасць галасавання ў канцы, то бок яна поўнасцю выключана, будзе заўсёды вылетаць. Няма магчымасці выратаваць. Я ўжо гэта змяніў. І выправіў баг з тым, што пункты з гульні будуць пераразмяркоўвацца на гульні, якія вам... Калі вы перанеслі усе пункты з адной гульні на іншую, і вашых пунктаў не засталося на гульні, быў баг, што пры аўтаматычным размеркаванні гэта ўсё роўна ўлічваецца як вашая гульня, і туды пункты будуць размяркоўвацца. Вось, гэты баг я прыбраў, але, трэба яшчэ назіраць. На жаль, праблема ў тым, што выпраўляць нейкі функцыянал ок, а вось тэставаць яго часу няма. Таму я зараз займаюся пакрыху перапісваннем поўнасцю бота на увогуле іншую архітэктуру. Вось, каб яго я мог пашыраць больш, яго можна было бы дзесьці перанесці, карацей, размяркоўваць яго модульна і тэставаць яго можна было. Таму што зараз аўтаматычнае тэставанне яго проста немагчыма, а калі я дадаю новы функцыянал, мне патрэбна ўсё ператэставаць. Вельмі праблемна. То бок будуць размяркоўвацца ў маё. Яны і так размяркоўваюцца, яны абавязкова будуць размяркоўвацца, проста што не будзе магчымасці выратаваць гульню проста галасаваннем у канцы. Вось такое. Што за кніга? Пачакайце-ка. Пустая кніга просто з... можа быць, гэта якраз такі кніга, якую патрэбна скарыстаць у той бібліятэцы ўнізе. Просто я не ўпэўнены, як у яе трапіць у бібліятэку ўнізе. Двор. І тут павешаная. Окей. Тут ёсць калодзеж. Ад яго пахне смерцю. Можа, рызыкнуць паспрабаваць? У мяне, дарэчы, крывацёк і інфекцыя, якая распаўсюджваецца. А мне няма нічым сябе перавязаць, нічога такога абсалютна. Давайте вось гэта патрэбна інфекцыю вылечыць. Усё, ад інфекцыі мы пазбавіліся. Там вуконг падкраўся да топа, цікава, колькі ён у Польшы каштуе, ці хопіць адной ныркі стрымера. Магчыма, 2 прыйдзецца аддаць. Пасля атрымання сталага побыту рыхтавацца да сабесаў Netflix.
А чаму? Чаму такі выбор? Просто я пытаю, тому что Netflix недавно у мне, типу, нешта писала, что актыўна Netflix нешта людзей у LinkedIn, по-моему, дасылаў, что о, Netflix людзей набірае, карацей, недалёка ад вас. Я такі, кагосьці набіраюць. Фарміць грошы. Окей. Зразумеў. Ну, хацелася б так. Що там для Netflix патрэбна? Якая мова праграмавання? Навучуся, пакуль я тут сталы побыт атрымаю, у мяне 10 гадоў яшчэ ёсць. Жартую, ну там, усяго-то некалькі. Так, нейкая сіла ўтрымлівае гэтыя дзверы. 5 сабесаў. Окей. 5 сабесаў, але мова якая? Ну, типу, ім якія спецы патрэбны. Ім же ж дакладна... Ну, я не ведаю, на чым Netflix напісаны. Прям не уяўляю. Карацей, мне падаецца, я бачу пентаграмы, і, можа быць, гэта можна неяк адкрыць. Розныя её. Опанькі. Вось гэта, я быў у гэтым месцы. І тады атрымліваецца, я ўжо ведаю, куды ісці, каб сустрэць... можна перавязку сабе зрабіць. Блин, як жа мы аслабленыя ўжо. У мяне стала праз 3 гады і час на падрыхтоўку. Ну так. Кроў і кветкі магія 1. Скрутак берсерка мы знайшлі. Здароў, чел. Што тут робіш? А на што гэта падобна? Я магу заўважыць, як ваяр падобна на цябе не зразумее значэнне гэтых бібліятэк. Окей. Гісторыя аб кішэнным каце. Добра. Ну, Pocket Cat. Братэрства. Ну, карацей, мы тут рознае пазбіраем. Вось. Можна паставіць, і вось, і тады яна ад'язджае. Я ідэальную кнігу знайшоў у іншай бібліятэцы. Оп. Пусты скрутак. Давайте-ка почитаем, что мы там познаходили. Так, братэрства. AWS Java React Python. Рознае для рознага. Окей. Ну, окей. Зараз бы захавацца. Ну, на жаль. Наступныя старонкі расказваюць о падзеях, якія адбыліся ў 809 годзе пасля нараджэння нашага Хрыста, узнёсшагася. Гісторыя аб братэрстве вядома шмат каму, але мала хто ведае сапраўдную гісторыю, з якой адбыліся ўсе паэмы і песні. Братэрства мела 5 людзей. Франсуа, дамініруючы, Нілван, бясконцы, Валтейл, прасвятлённы, Чамбара, пакутваючы. А потым і быў яшчэ 5. Той, хто ніколі не дасягнуў такога велічу, як і рэшта групы. Гісторыі яго не маюць таго, хто мог бы іх паслухаць. Забыты. Братэрства было створана, каб шукаць старых багоў, якія пакінулі чалавецтва без свайго кіраўніцтва, без дапамогі ў часы жудаснага як это перл, ну, у дрэнныя часы. Вялікія каралеўствы павольна загнівалі, і вялікія каштоўнасці чалавецтва, у якія яно накіроўвалася, былі замененымі прынцыпамі, як это, defiled, прагніўшымі прынцыпамі і практыкамі. У якім сусвеце ўвогуле адбываюцца падзеі, там ёсць нейкія
Тут пераклікваецца з нашым сусветам, але не наш сусвет. Назвы з'яўляюцца, але потым перамешваюцца ў іншыя штуку. Гэта, карацей, не наш сусвет. Тады існавала старажытная грабніца старажытнага горада Махавры, якая працавала як хаб для некалькіх розных планаў існавання, месца, дзе чалавек мог сустрэцца са сваім жа стваральнікам. Тыя, хто трапілі туды, апынуліся бы у бясконцым як это не скончуючымся віхоры планаў існавання багоў і планаў пасля смерці. Тут братэрства патрабавала права на кіраванне, каб чалавецтва магло само сабой кіраваць. Волю, каб нам асобна абіраць наш шлях і наш лёс і будаваць будучыню, якую мы заслугоўваем. Окей, цікава. Ну, то бок, як бы яно адрывана ад нашага сусвета вельмі моцна. Можа, за 3 гады якраз яшчэ ў АВС досвід атрымаю, то пакуль толькі журы Google. Ну, я думаю, можна спакойна сядзець і рыхтавацца. Нават калі ты не пойдзеш здаваць якой-небудзь сертыфікат АВС, то можаш спакойна сядзець сабе і проста вучыцца на гэтыя сертыфікаты, а потым, ну, проста веды падняць. Ну, ідэале, конечно, сертыфікат атрымаць, таму што можна потым павадзіць перад носам працадаўцы, што, глядзіце, у мяне сертыфікатик ёсць. Так. Даследаванне Альмера. Даследаванне Альмера, частка 1. Так. Нарадзіўшыся ад Virgin, забыўся. Чалавецкая... І ён, карацей, нарадзіўся ад маці, невіннай маці. І перамешаная яго было чалавечая сутнасць, перамешаная з фальшывым богам. Бог, які хадзіў сярод людзей, Альмер, сабраў 12 апосталаў са сваіх самых даверных кампаньёнаў. Разам яны збіраліся прынесці стары міравы парадак. Каралі і султаны таго часу не чакалі, пакуль чалавек з чалавечай боскай постаццю падышоў бы да іх залатых брам. Замест гэтага яны злавілі Альмера. Нованароджаны бог быў прыкаваны да крыжа, яго рукі шырока разведзены, і ён быў пакінуты крумкачам, каб яны яго з'елі. Але Альмер узнёсся. Так, з усё яшчэ рукамі, усё яшчэ шырока расстаўленымі у бакі ад крыжа, ён узляцеў. Стаў сімвалам усяго таго, што мы ведаем зараз. Ператварыўшы сваю фігуру з крыжом у штосьці большае, сімвал надзеі і дамініравання. Патраціўшы 3 дні і 3 ночы ў горадзе багоў Махабр, ён вярнуўся назад да людзей. З яго застаўшымся 11 апосталамі ён забіў каралей і султанаў таго часу, таму што гэта было справядліва. І прынёс стары міравы сусветны парадак. Цнатлівай, так. Ну, нявіннасць таксама ёсць, але цнатлівасць тут лепей падыходзіць. Мне проста ў галаву не прыйшло. Так. Гісторыя Pocket Cat. Першая глава, абожухна, там намалявана. Гісторыя Pocket Cat. Частка 1. Быў дажджлівы дзень дзесьці ў вёсцы на поўнач ад леса Мервуда. Вільям, самы дзікі з дзяцей, якіх толькі ведалі ў горадзе, глядзеў на кропелькі дажджу за вакном. Яго маці папярэджвала яго, каб ён не хадзіў на вонкі. Падчас дажджу добрыя хлопчыкі дапамагаюць сваім бацькам з рознымі задачамі па дому.
Так, дождь приносіць усялякія розныя небяспекі, пра якія маленькія хлопчыкі па-іншаму і не даведаюцца. Не паслухаўшыся папярэджванняў і без клапот, Вільям выбег у кусты і павёк глыбока ў Мервуд. У сэрцы леса, увесь прамоклы ад дажджу, Вільям пачуў гукі цяжкага дыхання з парозаросшага грота паблізу. Асцярожна Вільям паглядзеў скрозь лісце. Ён ніколі бы не мог паверыць там сваім вачам, калі ён пабачыў добра прыгожа апранутага ката, які стаяў на двух нагах, у 2 разы, чым вышэй за тату Вільяма. Кот стаяў спінаю да Вільяма. Яго рука хутка рухалася ў яго кішэні, пакуль 2 вялікіх жоўтых вока глядзелі бы глядзець у мяшок з вялікім наткненнем. Раптоўна рух рукі спыніўся. Нават нягледзячы на тое, што Вільям добра схаваўся ў лісце, раптоўна кот павольненька павярнуў свае вочы да яго. У жахе Вільям збег так хутка, як толькі мог, дадому. 2 гарачых жоўтых вока кота пераследавалі яго да самай брамы яго дому. Каля дзвярэй яго сустрэла маці. То бок ты просто ўзяў ды пайшоў у лес, так? Сказала яго маці. Ты пабачыў штосьці, што ты не павінен быў пабачыць, так? Спытала яго маці. І ведаеш, адкуль я гэта ведаю? Маці Вільяма пайшла ўнутр і прынесла невялічкую скрынку, парсел, гэта не мяшок, божухна. Ну, карацей, неважна. Прынесла рэч, поўнасцю абгорнутую. Гэта з'явілася каля дзвярэй якраз перад тым, як ты сюды прыйшоў. І яно было адаслана маладому містру Вільяму. Павольна Вільям распакаваў паперу з маленькімі мышкамі на ёй. Унутры пакунка была кашачая мята. Окей. Прыгажусь такая. Магія крыві і кветак. У гэтай... Божух, наколькі тут кніг? Я нешта не гатовы быў, што тут будзе столькі кніг. Давайте я зараз апошнюю хуценька прачытаю. Яно, конечно, дадае, адчуванне гульні, але хацелася бы паглядзець яшчэ што-небудзь. Я просто сам прачытаю, потом патлумачу, калі штосьці важнае будзе. Окей. Добра, што я гэта не чытаю. Добра. Я добра, што я не чытаў. Пакінем гэта там. Хай гэтая траўма застанецца толькі тваёй. Ну, тыпу, тут є жахі такія, тыпу, як частка хоррора. На зямлі ляжыць просты кінжал. Я нагадваю вам аб вашым дзяцінстве, калі ваш тата вучыў вас змагацца, на мячах падобным кінжалам. Гэта можа быць падыходзячая зброя для дзяцей, але для дарослых яна занадта маленькая. Там сыр ёсць.
Там подається зліва чел якраз такі, які кислотний, об яким нас попереджували. Ось, бачите, той. Так, там не пройти. Угу. Старожитная статуя стоит тут. Чи ждаете вы помолиться? Помолиться Альмеру, потому что я думаю, что это Альмера. Мы скончили молитву. Ничего не отбылося. А боже, чат, я там не упомню, что я могу это на Твиче. Там карате 18+. Давайте хоть за это позмагаемся. Поразмовляем. О, тонкая истота. Покинь меня, некая ласка. Я спробую перетвориться в бабочку. Выразно молчать. Угу. Там визуально 18+. Все в этом проблема. Там зайцатрусы. Не ты, якія вы подумали. Непристойное 18+. А Twitch такое вельмі не любіць. Прям вельмі не любіць. Типу, яму прасцей што-небудзь іншае бачыць. Я могу, конечно, просто на усялякі вырубить просто, ну, визуал на стриме. Типа, едим краху. Мы уже ослабли от ежи. От недохопа ежи. Блин, а коли мы сдымем этот стан? О, мы ослабли? Цікаво. Мы проголодались, и стан это не здымается просто так. Гук так само. Ну, гук, сподіваюся, давайте каратей, а на усілякі, тому що, ну ви бачите каратей. Буде вам рулетка. Я не ведаю. Что-нибудь. Нехай рулетка повісить покуль. Я сподіваюся, сцена буде... Так. До речі, ми закинули першого відьмара. Ну там хоча б тільки картка, там один раз у хрен ведає кольки. Угу. Окей, тут кабзда каратей, чат. Это докладно... Не. Ой, господи, тут карацей гэта яшчэ і... О, божак, ну. Я зразумеў. Персонажу гэта дакладна дапамагло. Добра, усё. Я сышоў адтуль. Прыйшлі ў ТГ? Давай. Зараз. Там, ну, усё трэба было зразумець, што ўсё рухаецца і карацей тут. Тут кролікі, карацей. Зайцатрусы. Толькі не засем'яны. І тут яшчэ і тое, што па законах, па беларускіх законах зусім забаронена на пераследаванні, карацей, каб вы разумелі. Так. Даслаў. Зараз я сойду адсюль зноў.
И переключу сцену назад. Жесть. На что вы меня не подписали? Так, у меня есть отчувание, что коли правильно помолиться, то тут откроется проход. Мне что не подсказывает так. Можно Сильвиан... Давайте Сильвиан помолимся. Хотя это может дренно скончиться. Не з'явилося. Добро. Ідемо сюди. І калі гэта ўнутраная заля... Мне цікава, тады кат гэты, ён як, ён што? Ну, ось, дарэчы, тут 10 туалет будзе. Вось он туалет, у якім мы померлі. Дагэтуль. Старыя кнігі. Шчасціць мне на кнігі. О, старажытная кніга. Добра, мы можем захавацца тэоретычна. Мы можем альбо прытрымаць, таму што, ну, рана як бы ідзе добра, можна сказаць, але нічога такога. Тут няма нейкай пагрозы, якую я бы не мог адолець. Вось гэта чэло, напрыклад. Ось гэтае чэло. Я думаю, увогуле ім галову адразу адрубіць. Блин, не трапіў. Што за лухта? Што за лухта? Не Nancy трапілі. drew shadow at the water's edge. На Nancy Drew Shadow at the Water's Edge отправляется 5000. Дякую, великий Волчара. Оп. -1. Блин, да что я мимо тут все бью? А, и он меня ослабил. Да? Чому? Все, меня раптоўна забили. І да гэтага ўсё было просто, а я іх выбавер не раз просто неяк разнёс ушчэнт, а зараз я не мог трапіць ні разу па ім. Ну, сурочыў. Лухтанік. Упс. Нечакана. Нечакана. Ну, тут хаця бы вось. Кніга распадаецца. Книга забытых успоминов. Это что? Когда вы читаете книгу, мне может быть варто их не читать. Ну, в сенсе... Ага, не, это успоминам нашим минулым наполняют наши... Ну, успыхивают у наших вачах. Але некоторые из этих успоминов вам не належат. Вы памятаеце продкаў, якія жылі на замёрзлых пустэлях Ольдегарда? Вы памятаеце замерзшыя зімы, дзе надвор'е і богі выпрабоўвалі трываласць вашых людзей? Толькі наймацнейшыя пабачуць, калі сонца зноў з'яўляецца ў вясну. Вы памятаеце, як ваш тата паглядзеў на вас з цёмнага кута вашага дому? Вочы голоднага чалавека. Вы памятаеце, як вы абодва, ну, ніхто з вас не еў нічога за апошнія 2 тыдні, як голад нават перадолеваўся нават самых добрых з людзей. Вы памятаеце, як ваш тата нарэшце зрабіў спробу пры поўным месяцы. Але ён быў настолькі, але быў уже занадта слабы падчас, ну, за голаду. Вы памятаеце, як яго слабыя рукі спрабавалі вас перамагчы. Але ён паказаў, што ён быў слабей з вас дваіх. Вы памятаеце той пір, які у вас быў на наступны дзень? Было так шмат мяса на адкрытым вогнішчы,
Яно магло накарміць нават жывёл з бліжэйшых лясоў. Вы памятаеце? Божухна. Вы памятаеце, як за талерку вашага таты, ну, в сэнсе з вашым татам, жывёлы самі навучылі вас хітрыкам выжывання. Вы памятаеце стральбу з лука? Чмырыць, канешне. Так. Agility lag. Цікава. А што гэта? Высокі ўзровень стрэльбы з лука. Выкарыстоўвайце свае дакладныя стрэлы, каб забіць вашага ворага з дыстанцыі. Окей. Блин, гэта чел на мяне напал. Я думаў, ён не заўважыць. Давайте яго руку адрубім адразу. Таму што мы ведаем, што... ён кусаецца. Божухна, трэба галавой ему адрэзаць. Усё ж таки трэба ад галавы яго пазбаўляць. Блин, не трапіў. Давай, голова. Ёсць. Без головы ён не такі небяспечны. Ёсць. Цікава, што за каменьчык душы, што ён робіць. Давайте зараз паспрабуем сюды схадзіць. Мне падаецца, я ўжо ведаю адказ, але я павінен праверыць. Потому что я до конца гэтае месца не агледзеў. Руны. Так. Ахвярны круг старажытных багоў. Каб атрымаць фавор ад іх, гэта месца, дзе вы паказваеце сваю удзячнасць. Грогарос, знішчальнік людзей. Жадае чалавечых ахвяр. Сільвен, богиня божухна, фертыльнасці і кахання. Жадае нічога, чым акт кахання ў сваё імя. Окей. Нам трэба раны свае заматаць, карацей. Штосьці зрабіць. Хаця б вось гэтую інфекцыю спыніць. Таму кроў губляем. Паказаць каханне. Добра. Нельга пакахаць самога сябе на гэтым коле. Я паспрабаваў. Это зараз у меня коты, пачакайце-ка. А боже, там ахоўнік. Момант. Нешта гук быў. А ты нешта там робіць. Там нешта Фрэя тонка-тонка мяукнула. Я подумал, что нешта здарылася, але не. Потым пашоў шукаць, дзе Люцик, і ледзь яго знайшоў.
Але ўсё нормально. Просто котикам сумно. Так, гэта турэмшчык. Так, ён прям жестненько. Бачыце, вось там. Ён, карацей, праблемны. Ён просто, калі мне не пашчасціць, ён робіць рывок. І з гэтым рывком ён, па сутнасці, мяне шоціць. Ну, там, неважна, як добра я змагаюся ў іншых сітуацыях. Але гэта ваншот. Так, ну, гэта вядзе ў двары. Але гэта не тое, што мне патрэбна. Давайте зараз, у гэты раз мы паспрабуем упасть у калодзеж. Ага. Не зачынены. І гэта пачатак. Толькі пачатак у іншай частцы падзямелля. Усходні парфюм. А што гэта такое? Это броня? Ага, аромат прыцягвае пачвар і зверей у любых тыпаў. А давай, гэта самазабойства, але я гэта зраблю. Аксесуар. Гэта, калі што, заходняя частка, калі б мы пайшлі ў іншы бок. То бок, калі бы мы пайшлі не праз галоўную браму, мы бы вось тут апынуліся бы. Так, вось гэта ёсць, і мы можам зараз палячыцца. Крыху. Трубка. Дзе? Я не бачу. А, не, вось яна. Угу. Штосьці можна курыць. О, слухайте, травы мне, можа быць, можна курыць з ёю. Можа быць, тады і найбольшай эфектыўнасці даюць. Давайте перад тым, як пайсці далей, яшчэ агледзім папярэдні праход. Накладна забаніць. Так не, там курыць нормальную штуку. О, блин, гэта ж хрень. Яна, дарэчы, даволі слабая, як мінімум мне, блин, не прайшоў. Давайте. 3 тентакля. Той момант, калі вось я хутчэй за ўсё вось так. Хоць я згублю 10 здароўя. А, не, я не згубіў 10 здароўя. Оп, удар по мне. Ау. А, гэта я трапіў, усё. Просто тады атакі больш трапныя і больш моцныя. І па сутнасці я магу тады вось ад тентакляў пазбавіцца, і ён ужо нічога не можа мне зрабіць. Адзінае, што мне ён запусціў чарвей гэтых у галаву, у цела. Нічого карыснага я няма. Так, мы прагаладаліся. Мы зялёнай травою зараз прыбярэм гэтых чарвей. Чаму я не магу ёй скарыстацца? А, гэта інфекцыя, не тое. А дзе было... Угу, гэта трубка, нічога курыць нельга. Халера. Я просто хацеў яшчэ абшукаць што-небудзь. Знайсці, можа быць, штосьці карыснае, калі пашчасціла. Гэтыя чэлы даволі павольныя. Просто што іх шмат. Палка. Высохшая.
Два яйки. Оп, обійшов. О, старая бочка с вином. О, крутенько. Выглядите, можно винчика попить. Чекайте-ка, а я могу наполнить той вадкостью чорной собі шкляночку? Блін, треба було би поспробувати. Мгм. Так, эту хрень. Варто бить, не варто бить. Просто, это... О, там почекайте, там ключ. Не, это не ключ подалося. Это гнилое мясо. Яго кранаць не будем. І гэта я ўжо ўсё абшукаў. Добра. А чаму Baldur's Gate 3? Яно ж не падобна. Блин, придется биться. Аллегра, может, дрянная идея. Блин, пытается дрянная идея. Давайте, кровожерство. Оп. Дрянная идея. Книгу прочитали. Поэма об катаваннях и хаханню. Посадили паразитов у меня. Угу. О, вось, до речі, новая старожитная книга. Мне пощастило зараз. Так, поэма об каханні і катаванню. Зноў не буду я читать это услых, тому что тут нешта мне здаецца занадта. Нешта нічого конкретно, блин, заўважу. Так, мы ведаем, што яго галаву рубіць адразу, таму што галавой ён кусаецца непрыемна. Ён усё яшчэ будзе біцца, але б'е значна слабей. Мінус рука. Мінус яшчэ одна рука. І торс яму. Тут ён просто б'е тупыя удары. Зараз патрэбна як мага хутчэй пазбавіцца ад інфекцыі. Крывацёк, на жаль, так просто не зняць. Душу забралі. Вось і кніжачка трапіла. У гэты раз пашчасціла. Во, дарэчы, зараз я магу? Вось, можна сабраць усё ж таки. Чорная вадкасць. І зараз мы яе вып'ем, таму што можа быць яшчэ... тут не, мы не ведаем. Мы не можем яе выпіць. Ну што, пойдем униз? Зноў жа. Ось так пойдем. І я магу падвысіць свае шансы нейкім чынам. Толькі я не ўпэўнены, як гэта зрабіць на геймпадзе. Не пашчасціла. О, насамрэч тое, што мне было патрэбна. Хоць гэта і не крутая нейкая штука, але гэта тое, што мне патрэбна. Якраз такі. Усё, і блакітненькую можна. Я адразу пайду на паверх ніжэй. Мне няма сэнсу тут затрымлівацца асабліва. Ну, калі я толькі не збіраюся сабраць прыпасаў.
Вось яны могілкі. Камень юхан паўночных лясоў. Вось я ожидаю зараз сэра гэтага пабачыць. Сэр Соня. Йона. Сэр Андерс. А, не, может быть и не оно. Может быть и не оно. Зараз хаджу до того чела. Так. О, нормально. Тут насамрэч, дарэчы, даволі шмат ежы. Можна жыць. О. Халом. А, уже, блин, у меня уже есть такие. А есть нечто скрафтить, может быть? Не. Дарэчы, может быть, что стереть можно. Предметы нема. Скрафтить? Не, только походню можно скрафтить. Сухие грибы. Трава. Грошы, якія я не ведаю, навошта тут грошы ўвогуле. Пакуль ніводнага гандляра за ўвесь час. Раслінкі. Што? Дзе яно? Боунсо. Эфектыўна супраць інфекцыі. Можна пазбаўляцца ад інфекцыі. Толькі, я так разумею, я буду пазбаўляцца сабе рук-ног. Сеймур. Сэр Сеймур. Добра. Там іншыя былі сэры. Ну добра, мы гэта ўжо ўсё ведаем. Тут можа пашчасціць з рыштункам. Не. Як тут карыстацца манеткамі гэтымі? Мне сказано было, што тыпу і можна заціснуць shift, але клавіатура зараз працуе? Не, клавіатура зараз не працуе. Давайте на клавіатуру паспрабуем. А, перестала працаваць, у прынцыпе, ну тыпу, яно геймпад толькі залавіла. Может быть, просто оно нормально не отловило. Так. Не ведаю, короче. Не пошастило. И тут мне не пошастит, так? А, не пошастило, вот хотя бы одной. Щит. Хотя бы щит. Просто с 3 месяцев я литерально только одной достал. Это мне допоможа. Так, наконт нашего голоду. По краху становится голодно, тому давайте яких томатов поедим. Для тых, хто мимо проходить и не ведае, что тут увогуле адбываецца, гэта Fear and Hunger. Гэта JRPG, зробленая інды камандай, не ведаю там колькіх чалавек, але інды кабзда, таму што гэта RPG Maker. Просто гэта максимально такі змрочны сусвет і пра расчленёнку, жорсткасць, секс і вось гэта ўсё. Яно прям змрочненька, мы ледзь выжываем тут. Тихенько стрим звернуўся, экран згас. Ну, у мяне паказвае ўсё нормально, так што на тваім баку нешта. Такі просто хопіць. Ад жаху, пэўна. А. Вось, і яна вельмі на рандоме пабудавана, там у вас кожная скрыня, вы померлі, прыходзіце ў гэтае же месца, там усё рознае, і я так разумею, рандом, ён прям у сэнсе таго, што няма такога, што рандом трошки падкручаны, што ў некаторых месцах штосьці
Вось больш рэдкая, чым далей вы прасоўваецеся, больш штосьці крутое. Не, вам просто прям падаецца любы прадмет увогуле можа выпасці. Падаецца. Просто такое адчуванне ёсць. Так, таму што можа быць поўнае смецце. О, кіджачак, якім можна кідацца. Выбухоўка. Сохлае мяса. Это цудоўна. Салямі? О, упершыню такое. Ну добра. Ну мы нормально припасаў тут так набраліся. О, тут яшчэ ёсць. Блин, цікава, ці абмежаваны хоць неяк інвентар, таму што мы знаходзім рэчы. Угу. Так, мы полностью гэта абышлі. У папярэдні раз, калі я шоў просто тут па дарозе, то я сустрэў нейкага рыцаря. І гэта была капзда, таму што ён шоў на мяне. І калі б я не збег, гэта была б дакладна смерць. Зараз я яго не бачу. Ён падзеўся, я не ведаю. Так, гэтыя дзверы закрытыя, у мяне сіл не хопіць іх выбіць. Ідзем глыбей. Угу. Тут быў турэмшчык у папярэдні раз. Я жадаю як мага хутчэй яго абысці, калі я з ім магу тут... Я магу ад яго адысці. Блин, там не абысці ніяк. Блин. Угу. Это тоже так само можна паспрабаваць выбіць. Але нахрен гэта. А вось турэмчык, я яго абышоў. Блин, а тут няма ніяк. Давайте попробуем выбить какие-нибудь двери. Давайте Bloodlust. Эта дверь занадто моцная для нас. Блин. Мне падаецца, прыйдзецца перамагаць гэтага турэмшчыка. Прыйдзецца біць яго, таму што я не бачу іншага варыянта. А ёсць штосьці карыснае, типу, там было, типу, Хелсі. Тук. Давайте рослинки. Так. Ну и наедимся, потому что внешне мне показывает, что придется биться со здоровяком, а там я придется користаться некими предметами, потому что только у него может быть ключ от этой локации. Але он мне ваншотник, или я не помылку зароблял. Где ты? Вот он. Предмет. Кидальный, вось, выбуховка. О, не, выбуховкой можно выбивать обвалы. Это цікаво. Блин. Мне было бы добро, реально. Блин. Давайте выбуховку на его кинем. Опаньки. Выглядите. И он згубил свой баланс, и он на меня рывок не зробить. Усё, нормально.
Момент там нешта код спрабую выбрацца. О, я перамог яго. Так, галоўнае, каб яно з паўзы не выйшло, зараз я кота выпушчу. У мяне кот уж афігаваўся, я думаў, яму складана выбрацца, але не, сам даў рады. Вітаю, Рыцан, вітанечкі. Так, цела гэта ёсць. Што за персцёнак? Так, прокляты персцёнак, які спыняе кроў і таму спыняе ваш крывацёк. Ніякім чынам нельга патлумачыць гэта як магіяй. Ну, калі з'явіцца крывацёк, то я возьму гэта па сутнасці. Але я разлічваў, што мне будзе, ну, магчымасць прабіцца скрозь, ну, яго будуць ключы. Столькі прадметаў у мяне няма. Падыходзячага. Я мог бы... Рон. Я збегаю ад дзвярэй. Жудасныя дзверы. Блин, тады турма не варыянт. Тут таксама не прабіцца. Тады галоўнае... блин, вось там гэты залатыя. Вось яны, яго і бачна. Зараз я... Вось бачыце там чел? Просто ён дакладна мяне просто шотне. Па знешняму выгляду скажу. Мне лепей да яго нават не набліжацца. Добра, што я не стыкаўся з ім дагэтуль. Ну все, сыходзім адсюль. Таму што па сутнасці, гэтую лінейку я закрыў. Тут як бы нікуды не прайсці, акрамя як у турму ўніз. Альбо мне патрэбна знайсці дзесьці ключы, якія будуць ад турмы. Так. Что там за чырвоненькие? Red Можа расплаўляць пэўныя аб'екты. Можа быць, на тых сцен, тых самых дзвярах паспрабаваць. Таму што яна па тыпу павінна іх расплавіць. Давайте паспрабуем. Таму што іншых варыянтаў, акрамя як прабівацца скрозь... Ёсць яшчэ, канешне, галоўная частка замка, якая не даследавана до конца. Так, я лепей у бакавы калідор ось так пайду. Таму што там залаты гэты чел. Я ждаю з ім сустракацца. Не веду, дзе ён ходзіць. Вось гэты двері. Давайте паспрабуем расплавіць іх прадметам. Не, не дапамагло. Блин. Оп. Оп. Золотый чел. Мяне не бачно было. Я сходил в краму за смятанкой, зараз буду есть мамины колдуны. Цудоўна. Мне бульбачки крыху ляжыць, я ўсё шукаю момант, калі я пожадаю адолею зрабіць дранікі сабе, таму што дранікі жадаю. Я іх як бы жадаю, але я наеты нейкія апошнія некалькі дзён там аб'ядаўся і дранікі просто не ўлезлі бы. Хоть у когось нормальный понеделок. А что, у нас ненормальный понеделок? Самый звычайный понеделок. Ходим на трупы, глядим. Месцамі трохи клопачуся, что Twitch меня забанить нахрен. Все нормально. Так, почекайте, а про это мы ходили?
Вы чуете голосы внутрі вашей головы. Прийди и знайди меня. Дай дозволь крови плыть. Выглядит так, что двери зачиненные. На дверях есть это самое, эмблема крумкача на замке. Я спробую его расплавить. И он не реагует на гэтую вадкость. Добра. Не працуе. Я знал, что тільки годину як проснулся. Угу. Ну то так, раніца прям. Блін, нічого особливо корисного нема. Я збираю припаси, але, ведаеце, ёсць адчуванне, што я павінен зараз захавацца. У мяне ёсць прадмет, у меня есть кніга. Я думаю, я зараз ёй скарыстаюся. Таму што ідзе мне благам. Але адзінае, што, ну і шмат чаго даведаліся, праглядзелі. Давайте кніга. Старажытная кніга. Вы адчуваеце, як унутры вас штосьці змяняецца, калі вы дастаеце кнігу. Я думаю, так яна будзе тое же самае. Наступствы могуць быць жудасныя. Пачакайце, гэта не тая кніга. Это книга с магией. Это не книга Узнесения. Блин. Я думал, что у меня есть книга с захаванием, але это книга магии. И мне можно не пошчастить, и, ну, короче, там можно научиться закону. О, до речі, можно поспробовать тыя двери выбить. У меня зараз выбуховка выпала. Я, до речі, так разумею, тут есть момент лютейшего рандому. У сенсі того, что вам могут... Блин. Мяне зноў падлога зацягнула ў мары. Дзе там гэты чел пужаючы? Дзе ён? Вось ён. А вы думалі, без хорораў будзе? Угу. Мне вось цікава. Такое адчуванне, што тут ёсць сакрэтачкі яшчэ. Я, конечно, прадметы пазбіраў, але... О, яшчэ одна выбуховка. Усе наши 1299 ботаў згінуць. За ботаў я не пераймаюся. Хацелася б, конечно, каб Twitch з імі разабраўся. Не я. Мне просто лянотна. Мне зараз просто лянотна. Мне настолькі, ну, типа, не до того. Так, тут мяне подзаціскаюць гэтыя пачвары. Я думаю, я змагу гэтыя дзверы выбухнуць хаця бы. Дзе вода капае? У гульні? У гульні. Мы можем... у нас есть выбуховка, мы можем поспробовать повыбивать двери у турме. Ось, я просто хотел бы захавацца, але захавання у мяне няма ніводнай кнігі на захаванне. І тут няма нейкіх там, типу, сейф плейсаў, ну, там, сейф спотаў. Як у Resident Evil. Я увогуле не уяўляю зараз мне, як мне захоўвацца, калі я жадаю скончыць гульню. Ну, типу, можа быць, яна захоўвае на выхадзе, але пры гэтым, калі ты жадаеш кропку да вяртання, то хрена здуа табе. Супер унікальныя рэдкія кнігі, якія дазваляюць захоўвацца. І одну я скарыстаў просто тому, што я хацеў даведацца, што яна робіць. І потым даведаўся, што яны... Там, типу, кніга прасвятлення. Унікальная. Кабель сілкавання з розеткай. Думаеш, дапаможа? Я не ўпэўнены. Апошні раз, калі я так спрабаваў захавацца, у мяне зламаліся захаванні. Абсалютна. Так, давай зараз паспрабуем выбіць дзверы. І вось яна выбухоўка. Няўжо. Это, карацей, выбухоўкі недастаткова, каб пазбаўляцца ад дзвярэй. Яна забіла турэмшчыка, але дзверы не перадолела. З гэтага чэла можа быць... Калі б, карацей, у мяне было шмат выбуховак, я, можа бы, нават залатога гэтага паспрабаваў бы забіць. Просто ён выглядае як чэл, які дакладна мяне ваншотне. Не жадаю спрабаваць нават.
На ложку можна захаватися? На яким ложку? Я не бачив ні у одного ложка за увесь этот час. Подається. Ну, конечно, я зараз пойду... Ой, блин. Читав чат. Так, давайте-ка... Привожество. Ау. О, не холера удар. Одразу. Так, мы уже починаем пужаться нечто. Давайте-ка мы... Что мне может допомогти з моїм розумом? Так. Віскі. Ось. Розум нам одновіло. За яйцетрусами? А, ну, зрозумів. Не, это не оно. Там, конечно, полностью все обновляется, але только один раз. Так, нормально. Обновили себе все. Блин. Может быть, праз кухню зараз обойдем. Я просто не ожидаю позбегать боек, потому что бойки, по сутности, кожный раз это губление ресурсов. Есть магчимость обойсти, вось як гэтых, то лепей просто обойсти. Блин, ну обойшоў. Ну, альбо бы там змагались, альбо бы тут. Давайте, может, в голову поспробуем. О, можно его ваншотнуть, коли в голову бить. Я просто на тентаклях концентрировался, да, это ли. Але тентаклі лухта у выніку. Добре, тоді йдемо на поверхню. І там може бути 10 у головній залі, ну там на перших поверхах, може бути 10 знойдем собі ложок. Заховатися. О, а ти хто? Гандляра. Вітаю. Воєводче. Яны ўжо пачынаюць атрымліваць гэты позірк, згублены позірк. Ты хто такія? Маленькая птушка напела мне, што ў гэтых падзямеллях трапіла новы набор не барак. Я просто побачыў магчымасць для бізнеса. Ну што будзе? У вас есть 22 срэбныя манеты. Што вы ждаеце на іх набыць? Зеле жыцця, зеле... А, ну, зразумеў. А не, пачакайце-ка, поўнага лячэння. Што такое Potion of Life тады будзе? Так разумею, поўнасцю ўсё аднавіць. Давайте яго набудзем. А, ён адну рэч прадае. Тады там зеле жыцця 100% патрэбна набываць. Я так думаю, што яна поўнасцю аднаўляе нам цела і розум. Можа быць, поўнасцю ўсе параметры аднаўляе нават. Так, гэта я ўжо ўсё агледзеў. Ці можа быць тут 10 ложак? Так, эту клетку я не веду, як адчыніць. Захавацца мне тут таксама няма чым. Цудоўна. Это я ўжо ўсё агледзеў. Гэтага чэла я забіў. І нават захаваўся якраз таки тут. Можа быць, у турме з гэтым пазмагацца? А, вось он там пайшоў бок. Блін, іх тут двое. Я думаў, гэта адзін з іх толькі. Так, прадмет, выбухоўка. Яна прям вельмі эфектыўная супраць іх. Потому что так она меня ваншотит. Один удар и минус 31 здоровья. Мне отрезали руку. Без выбуховки этот чел просто жесть. Я уже сгубил руку, тоненько просто. Мне было бы файно заховаться и поспробовать. Так. Мне было бы заховаться файно и, может быть... О.
Я знайшов новую зброю. І пасля захавання паспрабаваць ось гэта зеле выпіць, але падаецца, я яго зараз буду піць. Можа быць. А, не, пачакайце, ён слабей. Угу. Ён не вельмі востры, але малыя ворагі могуць быць напужаныя высохшай крывёю і на ім. То бок моя сякера мацней. Просто я могу зрабіць лепей. Ну, і яно можа быць так лепей здарацца. Так, давайте перавяжемся. Блин. Давайте не буду прытрымліваць гэтае зелле, паспрабаваць адразу. Ага, яно у вас апаляе. І мы атручаны быццам бы. А дзе? Штосьці ад вады. Ад вады, ад атручвання было. Квіток на бліжэйшы цягнік. У сэнсе, дзе? Што? А, гэты гандляр у сэнсе? Пардон, я вельмі паглыбіўся тое, што адбываецца. Дзесьці было лячэнне. Нейкая штука, якая лечыць, прям лечыць. Набываць трэба было. Не, там такога нічога не было карыснага. Блин, я не памятаю, што атруты дапамагала. Хаця зараз якраз такія розныя вось... А, блин, я не тое з'еў. Зараз. Дзе ад паразітаў? А у мяне няма штукі ад паразітаў, так? Не, вось оно ад паразітаў. Зараз тут яшчэ чаго-небудзь набяромся. Монетки. Монетки. Шчыт ёсць. Цудоўна. Карысці ад шчыта зараз просто ніяк. У нас левой рукі просто няма. Але мне цікава. Я вось гэта зелле жыцця з'еў. Так. Паб'ю яго. Я не ўпэўнены, што за зелле жыцця, таму што наш персонаж адрэагаваў на гэта. А, я выламаць я не магу, так? Яна драўляная. О, я яе магу убіць. Усё. Справа ў тым, што мне падаецца гэтае зелле, якое адрэгенеруе мне рукі. Ёсць у мяне такое адчуванне, вось рукі ў мяне зараз не хапае, просто прайдзе пэўны час, і яна з'явіцца назад. Таму што навошта зелле жыцця, якое нічога не робіць? Якое каштуе даражэй за ўсё. Яно павінна адрэгенераваць мне руку, таму яно мне, ну, дало такі эфект. Ці гэта просто быў махляр? Таксама можа быць. Таксама можа быць. Блин, тут ёсць чел. Это тут альбо у... Блин. Это я у галоўным праходзе. Мне сустрэцца бы з чэлам, які там, дзе кнігі, карацей. Вось туды. Ён, па-моему, злева, я заблукаў крыху. Просто мне зараз ёсць вось гэтая кніга падманка, і зараз я магу адчыніць зноў праход далей. І я яго просто папярэдні раз. О, дарэчы, калі бы мне была бы, можа быць, выбухоўка, я, можа быць, тут я што-небудзь зрабіў бы. Гнилое мясо, якое мы есть не будем. О!
Тут можна запаліць і можа быць прыгатаваць штосьці можна было. Вось, пасмажыць. Это ж не зеле рука, а зеле жыцця, мо калі памрэш і вып'еш яго пасля гэтага, то зноў жывеш. Угу. Ну, ведаеце, у старажытных прыгаворах часта пісалі па тыпу павесіць, ну, у англійскай на іх тэрыторыі. Вось. Гэта, ну, карацей, на захадзе дзесьці пісалі заўсёды, што тыпу павешанне да таго моманту, пакуль не памрэ. Гэта спецыяльна было на выпадак, калі чалавека павесяць, а ён аж выжыве нейкім чынам. То бок, калі бы тэарэтычна яго хто-небудзь ажывіў бы, то потым яго ўсё роўна трэба павесіць, таму што па закону... О, пачакайце, тут штукі можна запальваць. Лол, увесь гэты час можна было гэта рабіць. І я так разумею, гэтай выбухоўкай можна было бы... Блін, ачмурэць. То бок з тіндербоксам можна было запальваць увесь гэты час. Ачмурэць проста. Можа быць, свечкі яшчэ гэтае можна запаліць? Ачмурэць. Вы глядзіце. Дзякуй за біцік, дзякуй вялікі. І яны ў мяне скончыліся проста. Я зараз усе тіндербоксы проста прасраў, таму што я займаўся лухтой. Правильно? Давайте сам з паходняй пахаджу. Таму што чаму бы не? Давай запалім замак выбухоўкай. Ну вось, я дурны, я выбухоўку ўсё прадзябаў. Дарэчы, паходняй можна было бы запаліць і факелы гэтыя. Так, а я не праверыў до конца, што там злева. Альбо я не знайшоў просто праход далей. Блин, альбо можа гэты чел быў далей просто. Давайте далей пойдзем. І, по-мойму, там чел з бібліятэкай, ён просто далей. А чаму памёр, усё, вінавачанне знятае, пакаранне выкананае, ідзі сабе вольна, калі здолееш. Не, ну тыпу, у некаторых выпадках так і рабілася. Тыпу, калі чалавек не паміраў адразу ад... у старажытнай, тыпу, сістэме... Карацей, была такая хрень, што, ведаеце, тыпу, было... Падавалася бы трошки дурное правіла, што, тыпу, мы павесім чалавека, і калі ён не памрэ, то, тыпу, ну, як з ведьмамі, тыпу, калі яна ўсплыла, то ведьма, калі патанула, то нармальны чалавек, ось прыкладна такое. Было такое, што калі чалавек, напрыклад, гэта самае, напрыклад, за чагосьці там парвалася вяроўка, калі яго вешалі, то ён, ну, то тады сам Бог патрабуе, каб ён выжыў, і карацей, тады ён вольна можа ісці. І ведаеце, падаецца трошки дурная як бы штука, але часта, калі пакалупацца там у гісторыі, спецыяльна людзям дапамагалі, каб калі... дык вось, карацей, у цябе было выпрабаванне смерцю, па сутнасці. Чалавек павінен быў пагадзіцца, што ён з-за таго, што яны, у іх не было тыпу сістэмы нармальнай, тыпу пошука таго, што рэальна адбылося нейкае адкрыцця падзей. І таму, па сутнасці, выпрабаванне на шчырасць чалавека. Яму казалі, вось, карацей, ты можаш, ну, калі ты кажаш праўду, то ты можаш патрабаваць у любы момант таго, каб цябе паспрабавалі забіць. Ну, то бок, ты Богам клянешся, што, тыпу, яно, ну, я ні ў чым не вінны, вось, і божанька мяне выратуе. Вось, і, карацей, цябе спрабуюць, па сутнасці, забіць у гэты момант. Але гэта падавалася нейкая жорсткая нейкая херня, але людзі рэальна дапамагалі. Часта бывало такое, што калі чалавек бачна, што ён шчыры і гатовы рызыкнуць сваім жыццём, што і пайсці на плаху умоўна, так, то яму па сутнасці дапамагалі. Там вяроўка трохі такая была. Вось, то бок, па сутнасці, як бы тады усе гэта апраўдывала яго ў невялічкім кам'юніці, то бок, ну, з таго, што групы, гэта, звычайна, людзей невялікія былі. Вось, то гэта, па сутнасці, яго апраўдывала ў вачах астатніх, таму што не было адчування, што забойца ходзіць па вуліцах, скажем так. Ну, тыпу, гэта супакойвала ўсіх астатніх яшчэ. Гэта працавала вось такім чынам. Вось, і таму што чалавек літаральна, калі ён гатовы пайсці на смерць для таго, каб, ну, тыпу, праўду, я нічога не рабіў, і вось гэта ўсё, я не буду там у турме сядзець, карацей, можаце мяне вешаць, я нічога такога не рабіў.
Вось ну в выніку гэта выраўнівала, скажем так, у невялічкіх суполках вось гэтую праблему перавыхавання, што ли. Ну тыпу у тебе чалавек, які вось усе ведаюць, што на сам божанька за яго пастаяў, карацей. Ну даволі цікавы такі падыход. Калі і справа ў тым, што калі суддзі з таго, што іх няма права ну адпускаць яго просто так, то яны маглі дапамагаць, калі думалі, што ён ну рэальны чалавек праўду кажа. Просто даказаць яго тое, што ён вінны альбо не вінны, было немагчыма. Вось, ну пры гэтым калі суддзі літаральна верылі ў тое, што ён вінны ўсё роўна, то ніякай дапамогі яму там не было і ён хутчэй за ўсё для яго ўсё дрэнна паскончылася. Так. Мінус рука ў гэтага, каб ён ліхтаром сам не карыстаўся. Давайте по галаве. Я чамусьці вельмі дрэнна ім галаву трапляю. Так. Мне бы нейкі спосаб пазбаўляцца ад атруты. Там, конечно, рознага карыснага. Ложак быў бы лагічна... О, блин, там самы турэмшчык. Я не ведаю, чаму гэтыя чэлы, яны амаль у рандомных месцах. І вось зараз новы чэл з'явіўся тут. Мне падаецца, яно неяк уплывае. Тыпу, з часам яно змяняецца пазіцыя гэтых чэлаў усіх. Мне цікава. Я магу паставіць прадмет. Вось оно. Ось так. Оп. Так. Предмет. Давай наступи. Блин. Я не наступил. Кинжальчик давайте ему в левую руку. Минус рука. Давайте ему у эту хреню. Оп. Хоть бы не рывок. О, мы ухилились, добра. Зараз руку потрібно позбавити його від руки. Не трапив, зараз він мене доб'є рукою. Не, він не ударив мене. Подається, він навіть не користається этой рукою. У мене є таке подозрение. Давайте ноги ему обослабить. О, и все, и забил он. У меня один здоровье был. Конец. Знаете-ка, момент. Невеличкий перепынок возьму себе попить чего-нибудь.
Я так увогуле гляджу, так то по часу ўжо нармальна. Дайце момант, мы яшчэ крыху пасядзім, але недоўга. Літаральна я яшчэ одну штуку глянуў. Мне падаецца, што каб прайсці далей, таму што ў мяне ў асноўным па сутнасці я зрабіў амаль усе магчымыя калідоры я ўжо пахадзіў у пачатку, які ёсць. Вітаю ўсіх рэйдераў. Калі вам цікава, то мы насамрэч нядоўга, тут можа яшчэ 10-15 хвілінак пагуляем. Вось, а гуляем мы сёння ў Fear and Hunger. Гэта хорар па сутнасці з расчлянёнкай, сцэнамі 18+, рознага гвалту, катавання, голаду і розныя падобныя тэмы, якія ўсе 18+, дай бог, калі мяне не забаніць за гэта нахрен. Вось, там аж тут хапаю ўсяго. І гэта, як не дзіўна, JRPG. Вось, помер я толькі зараз яшчэ раз помер. Вось, і пачынаю там з апошняга захавання. Вось, і я зараз спрабую неяк прапланаваць, што рабіць, таму што я як бы ўсе дзверы патыркаў, праходы ўсе патыркаў. Простага шляху наперад няма, відавочнага. У нас ёсць, мне падаецца, каб праходзіць далей, мне патрэбна маляваць мапу. Я не думаў, што да гэтага дойдзе, але яна нелінейная. А я не здзіўленая, што гэта JRPG. Чаму ты не здзіўленая, што гэта JRPG? Гэта не самае звычайнае JRPG, это можа быць самае незвычайнае JRPG, якое я бачу. Змрочна пакутуючая такая. Карацей, яна нават, я не сказаў бы, што яна нават JRPG у звычайным сэнсе. Так, гэта наше захаванне, таму што мы прачыталі кнігу. Калі б я ведаў, што можа быць варта ўвогуле было бы перапачаць з самага пачатку, таму што гэтая кніга была прасраная проста вельмі неўдала. Вось. Зараз Машніцкі цябе навучыць карыстацца правіламі левай рукі. О, не, справа не ў тым, што тут лабірынт. Дарэчы, не, у нас левую руку мы згубілі на папярэднім ране. У нас рука вярнулася. Вось, справа ў тым, што я ведаю ўжо усе тупікі, падаецца. Я, можа быць, які-небудзь прапусціў яшчэ. Вось, давайте гэтага. Гэта, па сутнасці, survival horror. Толькі з баявой механікай гэтага самага JRPG. Толькі баявая механіка JRPG тут ёсць. Мацавання персанажай няма, мы хутчэй бойкі, гэта тое, на чым мы губляем персанажа. Лепей не змагацца. На маё шчасце, гэты чел даволі просты. Давайте мы галаву адрубім. Як не дзіўна, гэты чел можа без галавы змагацца. Так, мінус рука, ён нам можа зараз толькі торсам біць. І вось нам яшчэ удар. І па сутнасці за гэтую бойку я патраціў трэць здароўя. І гэта вельмі
просты вораг. Так, каменем душы забіраем яго душу. Вось она кніга. Я не памятаю, як трапіць у бібліятэку да таго чала. Давайте пойдзем на поўнач і яшчэ тут паходзім. Так. І вось тут, бачыце, вось там, напрыклад, ёсць, тут ёсць проста дзверы, якія я не ведаю, як адчыняць. І па сутнасці я-то праверыў, падаецца, усе праходы, калі, ну, я не памыляюся. Я абышоў усе лакацыі. То бок, напрыклад, зараз я пайду налево. Адзінае, што вось гэтая кніга, якую я толькі што здабыў, зараз я з гэтымі культыстамі нават блізка набліжацца да іх не буду, таму што гэта можа быць канец рана, просто аб іх разаб'юся. Вось, вось тут павінна быць бібліятэка, тут будзе чалавечая гідра. Так, это я ўсё чытаў? Так, я не абыходзіў у гэтым ране, так? Цудоўна. Тут можа быць карысна што-небудзь знойдзем. Гідралог, я згодны, просто сэнса я забіваць таксама няма. Таму што па сутнасці гідра не можа адбівацца. О, новая кніжка. Гісторыя братэрства. Частка другая. Калі памятаеце, гэта літаральна альтэрнатыўная гісторыя гэтага... Альмер, гэта яго гісторыя. Вось гэтае братэрства, якое адправілася ў горад багоў, і спрабавала патрабаваць ад багоў, каб людзі атрымалі права на самакіраванне. Братэрства знайшло свой шлях у старажытныя крыпты, якія прывялі бы іх у сутарэнне з старымі багамі. Сутычку з старымі багамі. Братэрства прайшло праз бясконцую колькасць пагроз ад старых багоў, якія яны перад імі паставілі. Нарэшце, усе 5 з іх дасягнулі залатой брамы Махавра, той самай брамы, да якой Альмер дайшоў 800 гадоў назад. Выглядала так, што яны прайшлі ўжо праз усе выпрабаванні, якія падставілі перад імі богі, але самы важны момант сумнеў было, пачатак сумневаў быў закладзены ў розумы пятага. Это забыты, памятаеце, забыты. Вось. Забыты, гэта было апошняе выпрабаванне, якое пакінулі старыя богі для іх. Яго мэта была ва ўсім гэтым плане гэта стварыць сумневы і неспакой сярод братэрства. Прытрымліваючыся сваёй вялікай місіі, братэрства ўсё ж такі перамагло. Яны адрынулі ўсе сумневы і працягнулі далей да залатога храма Махаўра. Махаўры гэта горад, вось гэты горад сутыкнення ўсіх магчымых варыяцый сусветаў. Паважаная гуня ремайстер будзе. Яе на твічы-то няма, і у яе ёсць другая частка, як не дзіўна. Ось. Хаця не дзіўна, яна насамрэч даволі глыбокая і крутая, просто што яна у той жа момант максімальна інді-інді. Ось. Братэрства знішчыла спадчыну старых багоў і стварыла новы сусветны парадак. Эру, дзе чалавецтва вырашала свой лёс. Эру росту і, карацей, багацця і квітнення. Братэрства стала новымі багамі, якіх мы ведаем і кахаем і любім зараз. Вось такая вось справа. І вось гэты чал мне нічога не раскажа, так? Но ён мяне не ведае яшчэ, я проста ўжо тут які раз. Вось. Таронкі кнігі. Тут можа быць... хоць бы захаванне не трапіла. Мне ўсё не выпадае кніжка на захаванне. Пусты скрутак. Зараз мне пашчасціла, я магу прайсці тут. Вось гэтае месца... гэта вядзе ў сад? У якім, па сутнасці, ёсць вось гэта 18+ сцэна з гэтымі... тымі, хто пакланяецца Сільван. Я туды зараз не пайду. Тым больш, што праходу там няма.
А у меня есть выбуховка? Я выбуховку теоретично мог бы зарабіць, калі б ведаў, што мне не хапае дае. Ага. Вось у меня ингредиенты. Я могу Калі у меня есть нітрагліцерин, і я могу у шклянкі набіраць вось гэтай чорнай вадкасці, і я могу выбухоўкі рабіць. У меня просто есть шмат вось гэтых тоннеляў закінутых, абваленых. І я теоретично мог бы іх пааткрываць. Так. Будем молиться. Давай. Блин, а я могу помолиться новым богам? Потому что я могу Сильвиан помолиться, Грогароту и Альмеру. Сильвиан это, ну, карацей, Грогарот самая змрочная хрень. Сильвиан там, это вот эти кролики, там, зайцатруцы там разом, усе там, один одного там робят. Ой, блин, я випадково напал. Вибач. Здольність збігчи. Я випадково напав. Ён жадае ператварыцца ў матыля. Я не ведаю, што ён жадае. Ніяк ён гэта жадае зрабіць. Кабзда. Гэты чел сышоў, дарэчы. Што цікава. У бібліятэцы. Тут гідра чалавечая. Блин, у мяне інфекцыя распаўсюджваецца. Я толькі зараз заўважу, я лох. Так, інфекцыю прыбраць. Так, гэты вар'ят тут ёсць. Тут туалет забойца. Мы ў туалет забойцы не лезем. Давайте пойдзем да чэла, які кат мясцовы. Тады мы ў папярэдні раз, калі з ім сустрэліся, ён быў... Я быў без ног. Таму мне было вельмі небяспечна. А зараз можа быць і нарм. Кроки наближаются. Бакман. Не, почекай. Ты же маешь вот так. Я згубіўся ў гэтых падзямеллях і уже правіў тут можа цэлае жыццё. Маё адчуванне часу ўжо затуманілася. Магчыма, прайшлі гады, месяц, альбо я баюся, больш за ўсё баюся проста ўсяго тыдні. Я просто не магу гэта вытрымаць. Я думаю, мне падаецца, што мой розум ужо пакідае мяне, я просто не магу. Я не ведаю, што тут робіш, але калі б я быў табой, я бы бег адсюль так хутка, як магчыма. Калі пазбегнуць гэтае месца ўвогуле магчыма. Чуйте гуки. А что я калі походню запалю? Тады калі штосьці будзе ісці, я хоць трохі побачу. Альбо мы пойдем туда. Тут нічога няма. І сюды я адсюль вылез, калі мне адрэзалі ногі і кінулі у цэлую просто груду трупаў. Я выпаўз адсюль без ног. Я выбачаюся. Паважаная гуня... у сэнсе, што пра гэтыя... Я зразумеў, я падумаў, што гаворка ідзе пра Fear and Hunger. Neighbors from Hell, так, там будзе ремайстер, по-моему, у мяне ремайстер, зараз я пагляджу. Там, ну, типу, нейкі злёгку адаптаваны на сучасныя сістэмы. Зараз я пагляджу, што у мяне в бібліятэцы. Потому что я нешта набываў. Так, у меня полный набор, у меня есть прям стары-стары, то бок, ну, прям оригинальные.
І яно там набором шло. Як класічна версія, так і сучасная 20-го году. Так. І будзе вось гэта больш сучасная. Neighbors Back from Hell. Па ідэі, там ўсё тое ж самае захаванае, проста ёсць дадатковыя ўзроўні нейкія. Ну, наверх. Як дадатковы контент. Схавацца ў прыбіранні — дрэнная ідэя. У папярэдні раз мы там з голаду і з глузду з'ехалі. Так, без ключа гэта не адчыніць. У выніку, я не ведаю, што я такога зрабіў тады, што я выжыў. Мне цікава. Давайте зараз пачакаем проста чэла. Ён збіраецца вось гэты кат, варыянт. Чалавек выходзіць з ценю. О, ты не той, каго я чакаў. Хто ты такі? У меня есть кое-чаго, што я магу табе паказаць, калі табе цікава. Ты жадаў бы паглядзець. Я ведаю, што ён вар'ят кат, вар'ят. Яму лепей не давяраць. Мне не цікава. Шкада. Ты упэўнены? Это апошняя твоя магчымасць. У яго сліна, яго капае сліна з яго вуснаў. Ён дакладна занадта узбуджаны. Я ўжо сказаў, што не. Ты што, не ведаеш, з кем ты маеш зараз, ну, з кім ты зараз, ну, хто я такі? Это моя тэрыторыя. І пайшла бойка. Так, ён аблізвае свой нож. А можна яго нечым... Блін, у мяне няма нічога такога. Блакітная вадкасць нейкая ёсць. Блін, мне кабзда падаецца. Давайте, вось, Bloodlust. На сябе. Паглядзім. Парэз. Ён нічога не наклаў. Давайте нож уб'ем яму. Хоп. Што ты мне зробіш? На табе па галаве. Ён калісьці быў паладзінам, але потым канчаткова вырыцеў. Не, нейкі ён простенькі. Звычайны чалавек, ніяка не пачвара. Ага, ключ ад другога паверха. Пабіць яго. Пачакайце-ка. Калі гэта ключ, то я магу прайсці далей, так? І вось ён калідор трупаў. Не можна праваліцца яшчэ глыбей, дарэчы, пры жаданні. Паладзіны гэта. Ну, ён калісьці быў паладзінам, але потым яго злавілі і ён звар'яцеў. Ну, яго, па сутнасці, яны пайшлі ў святы крыжаковы свой паход у гэтым сусвеце. І ён не вярнуўся. Але ён быў тыпу крутым паладзінам. Проста потым ён звар'яцеў, і вось усе, як яго катавалі на працягу 5 гадоў, ён у выніку ляснуўся канчаткова. Цікава, што блакітная шклянка робіць. Хутчэй за ўсё розум аднаўляе. Давайте поедим, потому что уже я же не хапаю. Яйки. Так, може не голодний, але перепровірив. А, ось, трошки відновлення здоров'я. Добре, то бок ось он проход. Блин, что это такое? Человека-ящуры. Ох ты, срака. Мне падаецца... Ён выглядае значна мацней за мяне. Так. Парез. Мы сгубили левую ногу. А, не. Так, мы... Все, меня забили. Яшчуры кабзда. Каб вы разумелі, наколькі лёгка тут памерці. Гэта не зусім JRPG, таму што JRPG-шкі звычайна пра павольны рост персонажа і ўзмацненне яго. Тут гэта пра ваншоты персонажа.
Вы сустракаецеся з новым ворагам, і вы не ведаеце, што ён за такое, хутчэй за ўсё вы памрэце. Просто новы вораг — гэта смерць. Ну і плюс яшчэ можа не пашчасціць ён, альбо я бы хутчэй сказаў, што вам можа пашчасціць, і вы яго заб'еце. Але бойкі кожны раз гэта штосьці, у чым вы ўдзельнічаць не жадаеце. Ось. Такая ось даволі жорсткая гульня са змрочным сусветам. Давайте падсумаваннем. Жорсткая гульня, цікавы сусвет, складана, прям складана. То бок вы не толькі каб на гэтую складанасць можете ўплываць, яна пра рэстарты, разбіранне пра гэтае самае, разбірацца, як працуюць механікі, якія ворагі што робяць. У выніку, па сутнасці, гэта у гэтай гульні вашыя веды, яна гэта адзіны ваш інструмент. Веданне мапы, веданне, дзе што знаходзіцца, і ну, як бы вы можете по-рознаму вельмі вырашаць гэтую вырашаць эту праблему. Дарэчы, дзіўна, што няма катэгорыі. Twitch свае катэгорыі стварае, карыстаючыся базай гульняў IGDB, якая ім належыць, а там ёсць гэтая гулька. Яна ёсць, але яны яе выдалялі, таму што яна месцамі заходзіць за правілы карыстання Твіча. Яна ў шэрай зоне, карацей. Яна не забаненая, то бок афіцыйна яна не забаненая. Але яна гэта самае літаральна патрабуе на сябе ўсе тэгі магчымыя, тыпу, што яна 18+, ёсць сцэны сексуальнага гвалту, несексуальнага гвалту, ёсць усялякага рознага. Яна яна прям трошки занадта. Хаця, мне нарм, нічога такога я не бачу, але па правілах карыстання шмат дзе яна будзе проста непрахадная. Таму яна прасцей забаніць, проста што яна як бы яна на мяжы, того такое. Ось, я бы не сказаў, што прям нешта дрэннае і супер ай-яй-яй, там нешта неправільна адбываецца, але яна жорсткая, гэта праўда, і я ведаю, што па пэўных заканадаўствах яна дакладна непрахадная абсалютна. Ось, у некаторых краінах. Таму, можа быць, яе банілі гэтую, прыбіралі гэтую катэгорыю, я прачытаў, што яе прыбіралі некалькі разоў. Ось. Але гульня неблагая. Неблагая на здзіўленне для супер-пупер інді гульні, і яна не толькі пра жорсткасць, але яна яшчэ і мае сусвет, паглыбленне, праблемы нейкія. Яшчэ яна рэлігію закранае, там же літаральна свой мясцовы Ісус ёсць. Вось, Альмет. І гэта можа яшчэ пэўную катэгорыю насельніцтва раздаваць, так што я, ў прынцыпе, разумею, чаму можа быць праблема. Так, добра. Дык вось, глядзіце, гульня як бы ўсё файна, яна неблагая. Вось, ёсць трошкі шаршавасць у тым, што яе складана прайсці, проста прайсці. Я гуляў на самай нізкай складанасці, якая для пачаткоўцаў, якая называецца Fear and Hunger. Вось, яна family friendly, не. Яна прям family не friendly абсалютна. Вось, але пабудавана добра. Гэта, на здзіўленне, файная гульня, і гэта жорсткі. Вось, дарэчы, проста тое, што на галоўным экране адбываецца, гэта ўжо само па сабе, у прынцыпе, на Твічы прэв'юшка не пройдзе. Чай за ўсё, яна будзе забанена, відэо будзе адразу дэманетызавана. Таму, я думаю, яна была бы, скажем так, у соцсетках вы не так часто пра яе пачуеце, просто таму што шмат якія платформы просто не дазволяць нармальна пра яе паказваць яе, будуць пэўныя перашкоды. Ёсць цэнзурны мод, ёсць мод цэнзуры, які дазваляе у яе спакойна гуляць на стрымах. Яго я не ставіў. Я просто вось як ёсць рызыкнуў. Добренька. Раіць яе я вам не буду, але калі вам спадабалася тое, што вы пабачылі, абавязкова зацаніце яе, там падаецца яшчэ больш і глыбей, таму што трэба ведаць пэўныя рэчы. Я здзівіўся, што па сутнасці гэтага паладзіна патрэбна забіць, якога можна проста абысці, і гэта адкрые шлях далей. Проста вось гэтай там першы же яшчур там кабзда адразу. Мо гэта амаш на сцэну з другого тэрмінатару, дзе Шварц паказваў, што ён робот. Тут спасылак шмат, але я не думаю, што гэта прям яно. Ось. Цікава ўвогуле, што гэта за персонаж. Там увогуле дзяўчынка сядзіць адна у клетцы,
і плача. І я не знайшов ключа ад яе клеткі. Мне цікава, што за яна. Вось, добренька. Жадаю вам добрага дня. Мы заўтра з вами побачимся на Neighbors from Hell. Вы хутчэй за ўсё чулі як гульню, як как достать соседа у расійскім перакладзе. Вы хутчэй за ўсё яе пра яе чулі, таму што яна 2003 года і толькі гэта адзіны пераклад, які я ведаю. Вось. Будем гуляць на ангельскай. Я ў яе у свой час шмат нагуляў, але ўжо, можа, ні халеры не памятаю. Заўтра на ёй побачимся і нагадваю, што мы у гэты тыдзень гуляем па рулетцы, таму справа зверху тое, што у нас у спісе, любая гульня, амаль любая, акрамя каапных гулень, любая з іх можа перамагчы, чым больш на ёй пунктаў, тым больш верагодна, што яна пераможа. І гэты тыдзень мы гуляем па рулетцы, то бок любая выпадковая гульня, а наступны тыдзень мы гуляем топ-1, то бок тое, што ў самым версе спіса знаходзіцца, таму калі за гэты тыдзень у вас гульня не перамагла, у яе даволі шмат пунктаў, магчыма, яна дабярэцца да топ-1 на наступным тыдні. І на наступным тыдні кожны раз, калі мы абіраем топ-1, у нас вылятае нешта з гулень, за якія даўно не галасавалі. Таму сачыце, наступны тыдзень будзе вельмі актыўны на вылеты, але гэта ўсяго цалкам 5 гулень. Для ўсяго спісу гэта не тое, каб шмат. Вось, пункты нікуды не падзяюцца, яны пераразмяркоўваюцца паміж вашымі жа гульнямі, калі вы галасавалі на гульню, якая вылецела, таму за гэта можете не клапаціцца. Замарочаны Lucky Tower нейкі. Я скажу так, ёсць такое. Типу, яна прям... Не, ладно, яны не падобныя шмат у чым, але яна складаная, яна вельмі рандомная, хоць і не з'яўляецца роуглайтам, але мае гэтае самае, з-за таго, што прадметы выпадковыя, вам можа проста не пашчасціць з прадметамі, якія выпадаюць. Вось, і прадметы вельмі спрашчаюць некаторыя моманты, але спрашчаюць у сэнсе таго, што замест ваншота вы у прынцыпе можете перадолець бойку нейкую. Вось, я, напрыклад, гэтага яшчура прям не ведаю, як яго абысці, магчыма, можна было бы пракрасціся проста ў бакавы калідор і сысці ад яго. Добренька. На гэтым у мяне ўсё. Я вас перадаю далей, а перадаю далей я вас да каго? Да каго я вас перадам? Перадаю я вас... Блин, дзе ўсе? Чаму я не бачу нічога? Twitch. У мяне спіс не абнаўляецца. О, вось, абнавіўся. У нас ёсць радыёголас, ляцім туды. Вам да пабачэння. Добра вам папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць, і мы будзем працягваць наш тыдзень па спісу галасавання далей. Ляцім.